Добрый дзень усім. Зараз пачынаем. Я вітаю усіх. У нас працягваецца марафон, а мы працягваем гуляць у гульні по галасаванню, то бок таму, што выпадае у нас на рулетцы кожны дзень з спіса гульні справа зверху, вы можете там паглядзець. Мы кожны дзень о 12 по почце мы кідаем, карацей, круцім рулетку і глядзім, што мы гуляем наступнае з гэтага спіса, і гэтая гульня будзе прыбірацца з гэтага спісу як выйграўшая. І таксама адразу пасля гэтага мы абіраем гульню, якая ў нас вылятае. Вылятаюць у нас гульні, за якія не галасавалі больш за паўгады і якія маюць найменшую колькасць пунктаў ад людзей у першую чаргу. Вось, і таму могуць быць даволі дзіўныя камбінацыі, тыпу на першым месцы на вылет будзе гульня, якая мае больш пунктаў, чым іншая, але гэта толькі таму, што гэта гульня мае найменшую колькасць пунктаў ад людзей. Вось, вітаю, Тэнчык, вітам Кайпурбай. Мы сёння гуляем Legend of Grimrock. Legend of Grimrock гэта даволі цікавы, я зараз год яе не памятаю, але яна зрабіла даволі адзін з самых крутых заходаў у класічныя гульні ў той час. Гэта 12-го года гульня. У 12-м годзе, у прынцыпе, мала было жадання спрабаваць эксперымент. Ну, як бы не так шмат хто жадаў рабіць па-старому неяк. І вось рэтра-хваля, яна толькі, можна сказаць, пачыналася дзесьці. Там рэдкія гульні, такія як Legend of Grimrock, паказвалі, што да старога геймдызайна ёсць інтарэс увогуле. І гэта даволі круто. Давайте я буду адразу пачынаць. Па сутнасці, гэта ў нас сюжэтна Dungeon Crawler. У нас нават невялічкі сюжэт ёсць. Давайте я зараз запушчу гульню, і яна нам усё распавядзе. Так, ствараць персонажей мы не будзем. Што нам дадуць, то і дадуць, таму што я ўсё роўна не памятаю, што там за персонажы і ці варта мне займацца іх балансам. Ось, няхай будзе, што будзе. Ёсць яшчэ олдскульны рэжым, у якім усе мапы малююцца рукамі, рэальна на паперцы, але гэтага з таго, што вы мапу маю на паперцы бачыць не будзеце, сэнсу асабіста няма. Пры гэтым яшчэ мне будзе прасцей проста ў гульні гэта паказваць. Вось, калі гадзіннік перавядуць, гадзіннік хацеў паведаміць, зараз да гэтага перайдзем. Пурбай, так, я вось пра што падумаў, наколькі будзе цікавай для гледачоў гульня, дзе ўсё, што бачна на экране, калідоры, калі каму будзе сумна, прабачце. Не, давайте глядзець. Уступ. Гара Гримрок. Мы вязні, якіх высаджваюць на гару і у падзямеллі. Вось. Па сутнасці, гэта проста гіганцкая, вось бачыце, так прям дзіўная гара. Дзесьці наверсе ёсць уваход у падзямеллі. Туды вязняў проста скідваюць, і як бы гэта вашая праблема далей, як выжываць, там круціцца, пофіг абсолютно. Гэта такая тыпу шлях у адзін канец. Каб выбрацца з Гримрока, адзіны шлях у нас гэта ўніз, у глыбіні ў гары, каб выбрацца потым унізе. Вось толькі гэта будзе не так проста. Вось нас як групу вязней адпраўляюць. 4 было звязаны цяжкімі ланцугамі выходзіць з карабля. Суд прызначыў ім жудасныя абвінавачванні, але па памілаванню караля яны будуць ім будзе выбачана на вяршыні гары Гримрок. Вось толькі гэта не так-то ўсё проста. То бок у нас ёсць шанс на тое, каб выжыць, просто гэта ніхто не выжывае, скажем так. Вось, гадзіннік, да гадзінніка зараз вернемся, няхай запусціцца ўжо. Так. Усё, скачыце ў дзюрку. Вось такая ось прыкладна памілаваў нас кароль, дзякую яму вялікі, кінулі нас нахрен у самую цемру гары Гримрок, разбірайцеся там самі, хлопцы. Ось, гэта гульня не Dungeon Crawler плюс пазл, то бок тут шмат схаванага, шмат маленькіх дэталяў, насамрэч яна візуальна можа быць
Так, туторыял доступны, можна паглядзець яго. Я не ў першы раз у грымроку, але кіраванне мне хутчэй за ўсё спатрэбіцца, каб мне нагадалі. Я, можа быць, зараз тыркну туторыял. Наконт перавода гадзіннікаў. Так, гэта важна. Я забываўся казаць. На наступным тыдні ўжо будуць пераведзены гадзіннікі з-за таго, што я не здольны перанасіць куды-небудзь уперад-назад стрымы, ну, гэта не варыянт, то яны застаюцца для мяне по тому же самому раскладу, яны пачынаюцца 10 па Польшчы і скончваюцца прыкладна 13:30 па Польшчы. Але для Мінска гэта значыць, што у нас адбываецца перанос і у нас іншы час, то бок это будзе пачынацца стрым будуць 11 па Мінску і скончваецца зараз матэматыка 14:30 прыкладна 14:30 па Мінску. Вось такі у нас змена ў раскладзе, якая выклікана тым, што проста гадзіннікі пераводзяць. Вось, і гэта наш летні час, будзем па летняму раскладу будзе па летняму раскладу стрэміцца. Вось, гэта самае важна, не прапусціш. Тут, я думаю, шмат чаго гэта на рашэнне. Так, наш як перасоўванне, добра. Гэта я сам магу патлумачыць. Так. Вось гэта важна падабраць альбо кінуць. І кінуць проста далёка. Ну і ўсё, весь туторыял. Глядзіце, вось наше падзямелле. Як мы перасоўваемся? Мы перасоўваемся як танк. То бок літаральна як танк. Мы паварочваемся ўлева-ўправа і ходзім, можам стрыфавацца і ходзім наперад і назад, і ўлева-ўправа. Ну, літаральна прям танк, па клетачках. Хто мы? Каманда з выжылых, 3 персанажы. То бок мы кіруем партыяй. Справа знізу можна пабачыць нашу партыю. Гэта 4 вязні, якім не пашчасціла. Гэтыя вязні будуць на працягу гісторыі мацавацца, але яны ўжо маюць клас. У нас ёсць 2 файтера, по-моему, так, правильно? Так, 2 Мінатаур файтер, чалавек файтер, жанчына Рога, Еніка Вайтфезер і чарадзей Сангсаран. Вось, мы кіруем, гэта вельмі нагадвае Might and Magic, як мы гулялі 9, так, у гэтым сэнсе. Просто нюанс у тым, што мы зараз у падзямеллі, якое разлічана на кіраванне з пазламі. Глядзіце, які нюанс. Я зараз кожны каменьчык правяраю. Гэта трошкі я вар'яцею, гэта трошкі занадта. Але глядзіце, якая справа. Гульня сумясціла ў сябе інтэракцыю, то бок вось я хаджу, і я возьму сабе паходню. І я дам паходню сваёй Роге. Тут яшчэ напіс. Абярыце свой лёс. Згніце у клетках альбо падбярыце паходню. Ну, паходню я падабраў. Вось дзякуючы гэтай паходні я зараз больш бачу. Вось, костку гэтую не падабраць. Але тэарэтычна тут можа быць схаванага, напрыклад, схаваны прадмет, што-небудзь, схаваныя пазлы, напрыклад, калі я падвешу сюды на гэтыя крукі што-небудзь, паходню прыбраў, на гэтыя крукі што-небудзь падвешу, то можа быць што-небудзь адкрыецца. Я не памятаю дакладна, такіх сакрэтак у першым пакоі, але я не здзіўлюся, калі яны ёсць. Гульня поўная сакрэтаў, і не глядзячы на тое, што ўсё падаецца звычайным абсалютна і простым, вось, усё не так проста. Вось, дарэчы, а можна змяняць, паходню першы не згарыць там, не, спадзяюся, не згарыць. Імёны я магу змяняць неяк? Імёны не магу змяняць, на жаль. Ну ладно. Так. Можна ўзяць яшчэ одну паходню пакуль, потому што чаму бы не, правильно? Зброі у нас няма. Я возьму яшчэ одну і дам Роге, бо яна літаральна ў яе няма нічога, са зброі. Глядзіце, у нас яшчэ і радкі ёсць, яны ўлічваюцца. Яна старая ці стылізаваная, яна 12-го году. Гэта, яна 12-м годзе была стылізаваная, то бок яна стылізуецца пад старыя гульні. Ось, і нягледзячы на вельмі падрабязны візуальны дызайн, яна даволі лайтовая, яна 300-400 мегабайт важыць. Вось, пацягнулі за веровачку, за ланцужок. Зброі ўсё яшчэ няма, я спадзяюся, нас забіць не спрабуюць. Будем клікаць бычка тэнчык. О, глядзіце, у нас нейкая лухта. Так, пачакайце-ка, дзе мой інвентар? Вось, апранем. Не ў руку, а вось на торс. Хоць трошкі абарона. Нагавіцы яшчэ ёсць. Нагавіцы, вось, нават крыху абароны нашаму першаму радочку будзе.
Але гэта жарт. О, першая зброя. Давайте дадзім нашаму мінтаўру тэнчыку. Мы не толькі будзем, я зараз паходні збіраю, але я не ўпэўнены, што мне столькі патрэбна. Давайте я возьму з сабой паходню. Мне па сутнасці хопіць. Я магу размеркаваць, есть сэнс размяркоўваць неяк паходні, не? Не, мало. Мае сэнс толькі адну мець. Ну давайте тады раскідаем розным персонажам. Паходні згараюць. Ага, добра. Добра, дзякую вялікі. Я просто забыўся на гэта, я не ўпэўнены быў. Так, іх збіраем, паходні нам спатрэбіцца. Каменчык. Забираем каменчик. Толькі глядзіце, ну, з таго, што гэта ўсё пазлікі, так, у нас ёсць вось гэта, і мы каменчик просто на пліту пакладзем. Калі ласачка, першыя простенькія пазлы. Раскидываем паходні. Опанькі. Гэта ключик. Дадзім мінатаўру. Мінатаўр у нас вялікі, моцны. Можа быць каменчик, які нейкая сакрэтна схаваны. Не? Не. Калі паходні згараюць, у нас запасы. Я зараз набіраюся, зараз усё ў хату, разумееце, такі падход. Каменчик зноў, давайте яго пакінем, ён нам можа спатрэбіцца яшчэ. І паходню забіраем таксама. Мы таксама, нам патрэбна ежа, нам патрэбна сачыць за тым, каб, ну, усё было ў парадку ў групы. Вось такі вось нюансы, каб вы разумелі. Адпачынак нам таксама патрэбны. Так, дзверы, ключик патрэбны, так? Ну, ключик у нас ёсць. Оп. Это, па сутнасці, пакуль у нас туторыял, першы ўзровень. О, там надпіс нейкі. Тут есть порталы, складаныя пазлы. Так, вось сюды патрэбны яшчэ адзін ключ. Скарыстайся камянём. Вось гэта. А, не, пачакайце, лузрок. А, ну, па тыпу, адашэчы каменчик. Бачыце, вось тут невялічкі каменчик, ён наша кнопачка незаўважная. Вось такога тут хапае. Так, забираем яшчэ одна паходня будзе. Паходня ж не зброя, правильно? А, у паходні есть зброя, яна можа працаваць як зброя. Давайте тады вось так дадзім на першы радок. І нам патрэбны ключ. Туды. Тут нічога не схавана. Забираем яшчэ одну паходню. Опа, слімак. Слімак — гэта наш вораг. Мы можам змагацца тут. А як біцца? А. О, блин, магія сістэмы, я памятаю. Тут не ўсё так просто. Так. Кулдауны на атаке. Давай. Перемагай. Давай. Я бью своими персонажами, обираю, кто бье. Есть. 60 досвіду і нават ежа. Добра, мы не настолькі голодныя, але адзінае, што блакітненькая гэта сіла, я так разумею. Так, яны стаміліся. Мінатаўр, нават, падаецца, рэгенеруе трошки. Трошки рэгенеруе. Добра, глядзіце, ёсць ежа, трошачки, 2 кілаграмы. Магія лютая хрень, карацей, зараз у чарадзея ёсць доступ да ўсіх заклёнаў, абсалютна да ўсіх заклёнаў. Просто я не ведаю, як іх каставаць, так? Мне прыйдзецца з гэтым разабрацца. Так. Танцы і кінжальчык. Давайте кінжальчык дадзім чалавеку, няхай. Ой. Спадзяюся, гэта не зламаю. Вось. О, нагавіцы. Я цікава, як мінтаўрамі нагавіцы ідуць увогуле. А маг можа выклікаць галубоў? Гэта не той маг, гэта не той чарадзей. Вось. Санскарон, карацей, вось у чым прыкол даць? Магія, так? Бачыце? Вось гэта ўсё. Мне патрэбна памятаць, што на што, якія гліфы націскаць, у якім парадку. І калі я зраблю неправільна, то гэта будзе проста прадзяўбаны заклён. Вось.
і мана сышла. То бок ён, па сутнасці, пакуль я не вывучыў хаця б аднаго заклёна, я не здольны іх нармальна рабіць, я просто не памятаю. Вось. Але тэарэтычна, калі вы ўжо дасведчаны гулец, чарадзей гэты становіцца адным з самых моцных увогуле чэлаў тут. Ну, адзінае, што ён, па-моему, дарэчы, абмежаваны ўзроўнямі, то бок ты не можаш быць, калі ты менш за пэўны ўзровень, ты не можаш проста нават карыстацца заклёнамі. Вось. Досвіта даволі мала. Добра. Так. Метательный кинжальчик. Па ідэі, яны, па-мойму, вяртаюцца. Іх можна потым збіраць. Метательное ўсё. Опа, яшчэ слімак. Ось. Давайте. У нас, на жаль, толькі першы рад можа зараз нармальна змагацца. Гэта два файтера, якія нас будуць цягнуць. Так, б'ем. Пакуль нормально. Не тое, каб шмат пашкоджанняў, і мы рэгенеруем пакрысе. Так, кінжальчык падабраўся. Оп. Коты на фоне. Так, там зараз кормять их. Ёсць. Кінжальчик падабралі назад. Паходне ідзе з намі. Нічога тут цікавага. Мне падаецца, на сценах я нічога такога не бачу. У пачатку, можа, сакрэтачка менш, але потым я кажу, гэта прям... Іх прям шмат. Просто ў пачатку, можа быць, як туторыял працуем. І так, тут пакрыху становіцца ўзроўні ўсё больш і больш. І заблукаць тут і лёгка. Лёгка, прям я вам скажу. Яшчэ ежа. Каменьчык. Давайте ось так, паходня. Мінус. Сандалікі. Давайте пакуль дадзім іх чалавеку. Гэта у нас трусы. Літаральна. Колькі яны willpower і attack power падвышаюць. То бок яшчэ больш пашкоджанняў. Ну, давайте так і зробім. А абарону дадзім нашай... Вось, роге. Трусы табе, добра. Будзеш у майтках гэтых насіцца. Дамовіліся. Так. Мне патрэбна мапа. Так, дзе яна там? Вось яна мапа намаляваная, нават адзначае, дзе я знаходжуся. Мапу зноў жа можна прыбраць, у сэнсе, што стварыць гульню, якой мапам аўтаматычна малявацца не будзе, і тады сам сабе малюй гэтыя калідоры. А ёсць яшчэ небачныя парталы, каб вы разумелі. Тут ўсё падобна адно на адно. А уявіце сабе, калі вы робіце крок наперад, і вы апынаецеся ў іншым месцы, але вы гэтага нават не... Вы толькі чуеце гук невялічкі, пум, і ўсё, і вы не ведаеце, дзе вы трапілі. І вы павінны зразумець, куды вы трапілі. Зараз я там тую штуку адкрываць не буду. О, яшчэ ежа. І яшчэ каменьчык. Пойдзем. Дакладна я там нічога яшчэ, можа, калідорчык, якая кнопачка. Не? Добра. Бо сакрэтачкі могуць быць дзе заўгодна. Тут кожную сцяну можна аблізаць і знайсці што-небудзь потым цікавае. Вітаю, сад-токар, вітаночкі. Так, каб закрычаніць яму, штосьці павінна паляцець. Ага, ну добра, гэта каменьчык кідаем. Оп. Кінулі каменьчык, і тут у нас якраз такі той ключ, якога нам не хапала. Каменьчыкі аддаем усё дзяўчыне. Больш нічога? Мне падаецца, больш нічога. А, не, адзін каменьчык мне прыйдзецца тут пакінуць. А можна раздзяліць іх неяк? Во, вось так. Бо я ж зараз вярнуся назад, і каменьчык раскрыецца зноў, гэтая хрень мяне заб'е. О, можна вот опускать. Руді реально стаў стрыміць зранку. Ну, так. Я заўважыў.
Літаральна, калі пачынаў, у нас у выніку 3 дзяды, карацей, стартуюць. Я, Рудзі і дзед Максім у нас аднолькавы таймслот, дзедаўскі таймслот. Это першы Грымрок? Так, это першы Грымрок. Ну, на яго галасавалі на першы Грымрок, але ў мяне і другі ёсць. Я першы не прайшоў, другі я нават не гуляў, але браў, там, мне ён альбо бясплатна дастаўся, альбо па зніжцы, нешта такое. Мне вельмі спадабаўся першы. Вось, зноў жа, хоць і не прайшоў, але там цікава, там нешта шавеліцца. Грыбы. Там грыбы жывыя, людзі. Я не дзед, як кот, як катадзед. Я катадзед. Так. Я думаю, что одна неправильное решение, так. Kill my side. Ему потребно вочки уставить. Пока что походни не перегорели. Я буду забирать с собой походни. Просто как знак того, что я тут был. Угу. Добро. А когда я пройду, оно не раскрыться? Не раскрыться. Захаванне ёсць. Вось на аўтасейф мой здарыўся. Будзе захаванне у нас тут. Так. Реально, хоць адзін заклён вывучыць. Будзе ўжо файна. Оп. Подобрали каменчики свои же кинжальчики. Давайте, кулдаунитесь. Давайте. Есть. Там еще один слимак. Эти вороги пока не супер серьезные. То бок я могу давать рады, и не вельмі напруживаючыся. Але ўсё ж таки гэта потым некаторыя ворагі, напрыклад, першыя шкелеты, якія трапіць, яны будуць праблемныя. Живые грибы, так. Это яны. Это шифрокамер. Во, я знайшоў вока одно для той статуи. Цудоўна. І я націснуў на кнопку, гэта схаваная кнопка, дакладна. Мне патрэбна гэты зразумець, куды гэта вядзе. Я не ведаю, дзе яно. Яно яе падымае назад. Мне што, патрэбна каменчик кінуць, каб гэта выправілася? Так, на Last Train Home адправляецца 500, дзякуй вялікі. Так. А мы паглядзім, што ўнізе, гэта небяспечна. Ну і, дарэчы, паглядзець уніз нельга. Не, пачакайце-ка. Была, вось, можна паглядзець, дакладна. Я згадаў, што рэальна тут ёсць магчымасць агледзецца нармальна. Звычайным метадам. Я пра яе чула раней, інакш даўно бы паспрабавала. Яна, карацей, Грымрок ёсць, што мне распавесці пра яго. Так, Так, это у вас каманды праверкі. А як мне гэта вырашаць? Мне каменчик кинуть и так пройти, так? Карацей, Грымрок, по сутнасці, ён імітуе старыя... Блин. Я толькі выкінуў каменчик. А як мне? Может быть, мне пакласці вось так? Во, вось так будзе працаваць. Толькі кінжальчик я не аддам. Кінжальчик мне патрэбны. Давайте. Опанькі. Хто прыйшоў? На жаль, заклёнаў не ведаю ніводнага. Можем паэксперыментаваць. По-моему, вось такое. О, знайшоў фаербол. Я адкрыў заклён. Першы заклён даволі простая, то бок там не складаная камбінацыя, і все, я знайшоў першы заклён, мне ўжо будзе прасцей. Вось так будзем. Там код трагедыю стварае. Походні забіраем з сабою пакуль. Будзе у нас колекцыя, іх колекцыя поўная. Ворагаў не бачу. О, яшчэ рэчы. Плашчык. Давайте чалавеку аддадзім.
Хаця шчыра дастаецца больш тэнчыку. Давайте тэнчыку дадзім плашчык. Яшчэ трусы. Не, пакуль гэтыя трусы давайте. Яны просто зніжаюць willpower. Я не памятаю, што такое willpower, што ён дае. Willpower для магіі. То бок, па сутнасці, пофіг. Ну і ладно. Як от за сёння іначе выглядае. Так. Яна... Блин, ведаеце што? Я вось толькі што разабраўся, як рабіць заклён у гэты. Так, вось он у мяне ёсць. Давайте яго чарадзею аддадзім. Няхай чарадзея будзе. Просто я толькі што сам разабраўся, як каставаць заклёны. Як я ўжо сказаў, вы можете каставаць усе заклёны, па сутнасці. Вы толькі абмежаваны ўзроўнямі, некаторыя патрабуюць там пэўнага ўзроўня. Але яны даступны з самага пачатку гульні. То бок, вы скруткі знаходзіце толькі для сябе, па сутнасці. Каб запомніць, вы можете сабе іх выпісаць куды-небудзь і карыстацца потым гэтымі заклёнамі. Так. Упасць у яму. Ага. Нас паб'е, але мы патрапім нейкую новую лакацыю. Не факт. Некаторыя ямы забіваюць. Зараз мы гэта зробім. Дарэчы, паходні рэальна згараюць. Вось у нас амаль мінуса. Адна. Дадзім ёй скончыцца. Усё ж такі важна іх. Я правільна зрабіў, што збіраў іх. Захаваліся. Опанькі. Ладно, гэта вядзе ўсё ж такі ў іншую лакацыю. Тут можна на ўзроўні ніжэй падаць, так-то, ну, наколькі памятаю. То бок вы можете праваліцца рэальна тут, ну, з таго, што нам нашая мэта спускацца ўніз, вы можете трапіць у іншую лакацыю просто за гэта. З таго, што вы сябе так паводзіце. Дзіўна паводзіце. Так. Трэба было заклёном карыстацца. Так. Я хацеў паходню новую ўзяць. А гэтую паходню выкінем. Згарэла і згарэла. Чарнік павінен быць без маіткоў. Ён без маіткоў, дарэчы. Так, тут усё па плану. Чарнік без маіткоў. Сандалікі гэтыя. Добра, усё на месцы. З мабільнага не вельмі бачна. Блин, ну я не ведаю, як патлумачыць. Карацей, вось зараз я, можа быць, раскрыю. Вось тут можа быць больш бачна. У мяне ёсць 6 гліфаў, так? І 6, выбачаюся, 9 гліфаў. Там такая таблічка 3×3. Вось. І моя мэта сабраць правільныя гліфы, так? То бок я націскаю просто на кожны гліф паасобку, я магу хоць усе іх пратыркаць. Вось тут вось справа знізу. І потым справа націснуць кнопку скаставаць заклён. Калі неправільна набярэш гэтую самую, то па сутнасці ўсё, ну, зламаецца заклён, ён нічога не зробіць. Я зараз шукаю, ці магу я інтэрфейсам павялічыць, мне падаецца, не. Давайте, можа, з-за таго, што ён малаваты, давайте вось так паспрабую. Можа быць, ён больш стане. Вось, ён, конечно, у меня перастаў быць на ўвесь экран. Давайте фулскрін для мяне зробім. Вось так павінна бачна быць больш. Хаця трошкі больш размытая гульня, але хаця бы вы бачыце вось тут вось справа менюшку гэтую лепей. О, на галаву нешта знайшоў. Тэнчык трымай. На галаву табе будзе, на рага твая. Там нешта на падлозе ляжала, ці падалося. Вось зараз ужо, падаецца, падабралі. Ну так, падаецца, падабралі, мы ўсё роўна адсюль не выйдзем. Мапа у нас ёсць гэтай мясцовасці? Не, хутчэй за ўсё няма. Вось узровень 2. Я яшчэ сабе нататкі магу пакідаць. Я на другім узроўні, але мне патрэбна вяртацца на першы, таму што, ну, па сутнасці я праваліўся ў наступную частку падзямелля. Вось. Але тэлепорт вяртае мяне назад. Вы можете, як бы, трапляць ніжэй, просто час ад часу вам гэта не патрэбна. Час ад часу гэта можа быць карысным, як вось зараз. Вось. Кожны наступны ўзровень больш складаны, чым папярэдні. Так, ну давайте па грыбы пайшлі. Блин, а чаму Тэнчык такая параненая не лечыцца? Тэнчык, што за халера? Ты збіраешься лечыцца ці не? О, жывы грыб. Пайшоў. Ладно, гриб, иди сюда.
Давай, иди сюда. У меня пастка для тебя есть. Я просто не ожидаю, как мне закрыли с двух боков. Я ожидаю себе это, беспечно быть. За кленом. Бах. Воин горить нормально. -1. Подрыхтуем одразу за клен. І яшчэ ляснем за кленом. Ось. Усё. А, блин, там уже скончылася. Кидаемся кинжальчиком. Бьемся. Давай, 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 помирай. У нас мальтенчик отъехала. И нам нема уже что кидать. Есть. Мой майтков замало. Ну, можем маленькие тиснуть, я не ведаю. Я не упомню. По идее, оборона у ей довольно высокая уже. 5 есть обороны. А, блин, у человека 7. А як у человека так 7 атрымалася, калі у... Давайте, может быть, вось гэта, тунику гэтую дадим яшчэ. Вось. А так 7... Ну, в принципе... Ну так, нормально, нормально. А, ухиление просто низкое. У человека ухиление довольно высокое, але у Ментаура яго амаль няма. Тиснуть на регенерацию. Ну, на жаль, не бачу нечто такой здольности. Так, ежа. Правильно, ежа? Так, ежа. Давайте поедим. О, блин, яшчэ один идет. Давайте хутенько поедим. Ось, тенчик, по-моему, из-за высокого показника ежи... Оп, заклен. За высоко... Чем выше, чем больше накормленные, тем больше регенерация. По-моему. Я зараз придумываю правила, яких я не памятаю абсолютно. А гульня про гэта вам не кажа. Ну, типу, гульня вам нічого не рассказывае. Разбирайтеся, яна як бы пазл, по сутнасці сваёй. Так, боек хапае, але ёсць цэлыя узроўні выключна пазлаў. То бок, ну, блин, яшчэ одна бойка. Зараз тэнчыку камзда будзе. Паспрабуем расцягнуць гэтую бойку. Я зараз отступаю специально. Блин, энергия скончилась. Ау. Так, я просто растягиваю бойку. А то тончик зараз скончиться може. Можна користатися тим, що вони, ну, так само ходять по дошце, ось этой квадратной. Можна гэтым трошки користатися собі у бонус. Тут ёсць адпачынак, і мы можем реально разбіць лагер невялічкі, каб палячыцца. Мы гэта так і зробім. Магчыма, калі падаеш, аднімаецца здароўе не фіксавана, а ў адсотку ад максімальнага, таму тэнчыку больш за астатніх дасталося, калі яму у яму трапілі. Ён не паспеў адрэгенераваць. У тэнчык, у прынцыпе, у яе нізкаваты ўзровень, у яе шмат, карці, у яе ухіленне вельмі нізкае, так? І яе персанаж у асноўным прымае ў сябе улыч, а я дагэтуль, яна ў трусах, у майтках гэтак бегае. Вось. Я нават думаю зараз спецыяльна замяніць пакуль майткі на гэтае самае, ну, памяняць. Няхай атака падвысіцца ў чалавека, але тэнчык будзе ў большай бяспецы, таму што рэальна прям ухіленне нізкае, у чалавека 6 ухілення, у яе 2, і ў асноўным дастаецца ёй. Месцамі можна мяняць, вось. Вы можете адправіць у задні рад, важна, хто знаходзіцца наперадзе, хто ззаду. Персонажы наперадзе толькі яны могуць атакаваць у бліжняй бойцы. Персонажы ззаду могуць толькі дальнабойнай альбо, ну, а яны дзідамі могуць карыстацца, напрыклад. Там, ну, яны не дацягнуцца просто так да першага гарадка. І ў бліжняй бойцы ўдзельнічаць не змогуць. Вось такія вось там цікавыя розныя прыкалдэсы ёсць. Мы зараз на адпачынак хутчэй ўсё адправімся. Вось гэта, по-моему, яна лечыць. Так, яна можа лячыць, але мы ёй карыстацца не будзем. Мы зараз на адпачынак просто лагера разаб'ем. Сон, і гэта дасць рэгенерацыю энергіі і здароўя. І прерваць сон можна ў любы момант. То бок я магу даспацца. Вось, у тэнчыка зараз палова здароўя. Пойдзем далей. Ёсць, і яшчэ адзін крышталік. Я нешта націснуў, і нічога не змянілася. О, адчыніўся, сакрэтачка адчынілася. Яшчэ адна лячэнне.
Яе мы пакуль карыстаць не будзем. Салідны кінжальчык. Солидный кинжальчик. Дарэчы, паходню можна тэнчыку даць. Так, гэты кинжальчик даволі неблагі, 12-9. Даволі неблагі. Танкуеш, ну, про гэта праўда. Гэта у нас што? Карані зноў нейкія, давайте ўжо у тэнчыка просто месца скончваецца. Несці яшчэ можа па вазе, можа несці яшчэ шмат, а вось просто сама штука скончваецца. Гэта што? Звычайная, так, раслінка. Ага. Калі яе прыгатаваць, то можна атрымаць сабе, ну, лячэнне ад атруты. Добра. Ідзем, у нас ёсць 2 вока для той статуі. Вось тут. У мага павінен быць заклён на стварэнне. О, блин. Гэта ўжо сур'ёзны вораг. Тыпу, іх цэлымі атрадамі можа быць у гэтым падзямеллі. Так, я карыстаюсь тым, што я магу збіраць. Ай. Добра. Глядзіце, у яго шчыт. Прям шчыт. Давайте тэнчыка будем рабіць прям танкам такім, а? І магу, дарэчы, можна ж не 2 рукі, можна толькі одну пакінуць. І дзіда ёсць. Во, дзяўчынка будзе мець дзіду, таму што пакуль што дальнабойнай зброі тут абмежавана. Я ёй буду збіраць каменьчыкі гэтыя. Яны могуць спатрэбіцца. Але, блин, іх абмежавана, кабзда. А дзіда колькі наносіць? Дзіда нормально так б'е. Может быть, мы тэнчыку дзіду дадзім гэтую. Так, 16 минус 3. Трапнасць нізкая, але божухна. Якая сіла. Дарэчы, ўзроўні. І ўзроўні падняліся, вы паглядзіце. Так, давайте спачатку каменчыкі пазбіраем. Ось эту цяжкую хрень забяром з сабою. Вось, дарэчы, святло, по-моему, вось так? Не атрымалася. Не. Ось такое, по-моему, ось так. Не атрымалася. Ну ладно, экспериментами хопіць. Маны накапілі, экспериментавалі з заклёнамі і хопіць. Навошта магу 2 рукі? Хай кіруе чароўнай палачкай адной рукой. Вось, по-моему, я не памятаю, ці ёсць посахі нейкія, ці нешта такое для іх, ну, для яго. Але, па сутнасці, ён такі персонаж супер складаны, у сэнсе таго, што ён зусім не для пачаткоўца, скажем так. Але ён рэальна, вось, ведаеце, ёсць адчуванне магіі ў яго, дарэчы, кнопачка ёсць. Не ведаю, нічога не адбылося. О, скрутак. Што ў скрутку? Не, гэта просто падказка, гэта не заклён. Назірайце за маленькімі дэталямі. Опа. Вось, мы знайшлі. Посах. Палачка. Літаральна толькі што пра палачку казалі. Плюс 5 энергія. Во, цудоўна. Толькі тады мне посах... Блин, мне паходню патрэбна куды-небудзь падзець. Вось, палачка будзе ўзмацняць яго. Яна яму дае энергію. А энергія куды ідзе? Энергія. Ну просто запас энергії, так? Плюс 5. Ну і ўсё, па сутнасці. Я не магу ёй... Не, пачакайце-ка, палачкай праз палачку можна каставаць. Добра, тады паходня будзе ў мага і няхай. Дакладна, зараз мяне апранем і я апынуся здраднікам. Блін, я нешта не разлічыў. Дарэчы, галодная, у нас і галодная ёсць. Давайте паядзім. У нас тэнчык... Галоўнае, тэнчык носіць усю ежу, то бок калі тэнчык будзе здрадніцай, то у нас праблемы, нам нельга. Ось, усе паелі. Левелапы давайте по парадку. Левелапы, атлетыка падвышае. Кожны пункт, глядзіце, кожны пункт у здольнасці, ён акрамя таго, што, ну, бачыце, там вось ёсць, напрыклад, узроўні, і паказана, што будуць бонусы на пэўных узроўнях, так? Але таксама і ў некаторай зброі ёсць абмежаванне на тое, што вы носіце, то бок вы павінны мець мінімум столькі, так, каб змагацца, так? Давайте
пакуль чалавеку мы будем падвышаць. Я не ведаю просто як мне чалавека збіраць, так, у яго даволі добрае ўхіленне. Вось зараз без брані ён прям ўсё роўна ухіляецца. Ну тыпу броня таксама можа даваць ухіленне, я так разумею. Шчыт даў да халеры ўхілення нашаму тэнчыку. Вітаю на Ревен, світаночки. Мяне ўжо пераканалі, што гуню трэба набываць. Зараз яшчэ і дэмку пагляджу, ну файна. Так, зараз у нас паходня можа скончыцца яшчэ. Ну ладно, паходзень мы набраліся за тэнчык, у нас набрана. Трэба мацавацца. Булавы стаіць адзін навык у Мінатаўра. У мяне ёсць 4 скилл-поінта, так? Што бы такое браць? Я просто планую тэнчык апранаць прям у броню такую прям, ведаеце, з таго што Мінатаўр яна хутчэй за ўсё можа самую цяжкую броню ў гульні цягаць без праблем, таму што яна цяжкая будзе. Я не ведаю каго глядзець, чаму ўсе дзяды граюць класную гульню адначасова. Ну гэта дзяды ачмурэлі. Так, думаем. Давайте булавы. Ну зараз у яго дзіда, але булавы ўжо ў яго ёсць адзін узровень, чаму бы не скарыстацца, правильно? Давайте булавы карацей будзе. Тэнчык, я думаю, булавы спадабаюцца, правильно? Будзеш булавой махаць у латах карацей насіцца. Ось, пакуль што дзіда будзе ў цябе, але дзіда больш мне падаецца, няхай у дальні бой пойдзе. А дзіда куды ідзе, дарэчы, у якой тып? Тут просто ёсць сякеры. Я зразумеў, у цябе няма... Это розныя, карацей, здольнасці увогуле. Missile weapons, throwing weapons, daggers. Ага. Пам-пам-пам. А у нас няма персонажа, які бы быў сканцэнтраваны на дзідах. То бок, дзіда зараз моцная, але потым упадзе ў сіле, просто таму, што у нас няма спецыяліста. Давайте тады так, ну, булавы пойдуць. З булавой складаней кебаб рабіць. Дык мяса адбіць патрэбна таксама, правильно? Давайте, карацей, усё у мейсы адпраўляем. Прям усё просто жорстка, таму што броня зараз кампенсуе, перажывем неяк. Так, далей. Чалавеча у нас будзе, ён у нас на мячах будзе, я зараз адзін пакуль закіну ў мячы, каб бонус сабе атрымліваць як мага хутчэй, так? І ў мяне ёсць яшчэ 3, і я магу разгнацца альбо ў броню, альбо ў атлетыку. Ага, так. Мы можам... Давайте броню, карацей, спецыялізацыя на броні яшчэ будзе. Чалавек у нас не такі трывалы, можа быць, потым яму будзе нешта. Ну, паглядзім, карацей. Тэнчыку, дарэчы, можа быць, таксама броню разганяць будзем. Таму што, глядзіце, там ёсць броня, там, па сутнасці, на 8 узроўні гэта спецыялізацыя на лёгкай броне ёсць. І гэта значыць, што ніякіх штрафаў за тое, што носім лёгкую броню. Я не ведаю, што за штрафы, але мне лагічна падаецца у файтараў, каб яно было. Ну, тыпу, каб яны лёгка давалі рады. Так, крышталік. Гуня захаваная. І яшчэ скрутачак. Вось, гэты крышталік поўнасцю вяртае нам здароўе і захоўвае нас, і карацей, мы адчуваем сябе чалавекам. Усё добра. У сэнсе Мінатаўрам. Так, яшчэ заклён. Атручанае воблака. Добра, няхай будзе. Патрэбны 3-й ўзровень магіі зямлі. А у нас ёсць магія зямлі? Увогуле няма, правильно? Так, у нас увогуле магіі зямлі няма. І зараз паходня поўнасцю сыдзе. Давайте тады... Я зараз адразу паходню замяню, а гэтую просто кіну на падлогу. Не спатрэбіцца нам. Ідзем на першы ўзровень падзямелля Грымрока, гары Грымрок скончаны. Нам патрэбна, для тых, хто не ведае, у нас ёсць нават невялічкі сюжэт. Мы вязні, якіх кінулі, па сутнасці не забілі адразу, а кінулі ў турму, калі дакладна, кінулі на вяршыню гары Грымрок.
на дырыжабле нас привязли и, карацей, прям у дзюрку там закинули. Мы спрабуем выбрацца. У нас ёсць надзея на выратаванне, калі мы спусцімся ў самы ніз гары і то бок скрозь падзямеллі усе гэта, якія скрозь усю гару ідуць. І выберемся на свабоду. Гэта наша мэта. Так, нікога не чуйна. Тишыня. Нічога не адчыніць, не? Не адчыніць. Опа, слімак. На табе. Ха, крыт. Лох. Добра. Так, а па ежы у нас, па ежы пакуль нармальна, ежу назбіраем, таму што я памятаю, што некалькі ўзроўняў прям будуць з ворагамі шкілетамі, і вы такія: о, блин, цудоўна, тут ежы шмат, а потым такія: вакол адні шкілеты, што есці-то? Дзе моя ежа? Ну і плюс, калі вы будзеце тупіць на нейкім пазле доўга, то, ў прынцыпе, шмат ежы згубіце і будзеце галадаць і паміраць. Гэта тэс арэна, але сюжэт не пачаўся. Ну, тэс арэна, в прынцыпе, так, ну, гэтая гульня імітуе вось старыя гэтыя, як яны, данжн-кроулеры, па сутнасці, партыйныя гульні. Яна яшчэ падобна на Might and Magic, які мы гулялі. Толькі Might and Magic там мы не па клетачках перасо... Пачакайце-ка. А, я тут быў. І партал тут выключыўся. Добра. Можа, сакрэтачка якая ёсць? Не? Каменьчыкі выглядаюць усе роўныя. Глядзеў аніме Delicious Dungeon? Так, глядзеў. Ачмурэная штука. Вельмі весёлая. Якое спачатку пачынаецца проста як кулінарныя прыгоды, а потым пераўтвараецца ў нейкую лютую жэсць, карацей, экзістэнцыяльныя праблемы. Чакаю наступнага сезону. Калі ён там уже, можа, выйшаў, можа, не выйшаў. Я мог спакойна прапусціць выхад сезона і потым толькі наганяць буду. Якое цікавае месца. Ладно. Каменчыкі збіраем, паходню забіраем. Так, тут можна адчыніць. Спецыяльна для магільшчыка кажу. Карацей, тут можна заблукаць. І прям заблукаць, таму што ёсць рэжым, у якім ты олдскул рэжым, у якім няма мапа, якая сама генеруецца. Ты павінен сам маляваць мапу на гэтым самым, на паперцы. Вось, але я карыстаюся зараз генерацыяй, каб проста і гледачам было паказаць і абмеркаваць, калі што. Ну, каб было бачна маё разважанне, калі я заблукаю. Так. Таму што мне падаецца, калі я гуляў якраз такі ў олдскульным рэжыме гэтым. Вось, мы зараз дзесьці перапынак зробім. Глядзіце, якая дублет абарона дае. Давайте чалавеку апранем. Яшчэ нешта, яшчэ нагавіцца. Так, давайте майткі пакуль нікому апранаць. Хаця, ў прынцыпе, майткі добра шлі чалавеку у майтках будзе бегаць. Заблукаць у падзямеллі з пасткамі, што можа быць утульней, ну, цудоўна. Святла занадта. Ты можаш у цемры хадзіць? Тыпу, святло я паходні з сабой цягаю. Калі ждаеш, ты можаш у цемры хадзіць. Табе ніхто не забароніць. Яшчэ одно мясо. Так. Яшчэ што-небудзь дзе-небудзь ёсць? Не? Не бачу. Падаецца ўсё. Так. Опанькі. О, божухна. Так, давайте подрыхтуем закром. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блин, не халер ён воблакам гэтым атручаным б'е. Давай, памірай, давай. Ён балючы, кабзда, я вам скажу, чат. Ой-ой, нас закрыли тут з ім. Ай-яй-яй. Нас амаль забіла. Я спадзяюся, там яшчэ аднаго такога шалёнага няма. Таму што я реально амаль скончыўся. Давайте тут пачнём.
Сподіваюся, за нами не прийдуть зараз. Спим, спим. Опаньки. Сюжет. Что отбывается? Коллективная мара. О, я ведаю тебя. Я ведаю, что ты шукаешь. Шукай мяне ўнізе, і я, магчыма, дапамагу табе. І я магу табе дапамагчы. Ёсць інтэграцыя з твічом? Не ўпэўнены. По-мойму, не. Гэта гульня 2012 года, таму тут яшчэ рана. Ну, типу, да таго, каб прям настолькі ўлічвалі. Хаця, можа быць, нейкія фанацкія моды ёсць. Можа быць. З намі размаўляе Ктулха. Вось мы пазнаёмімся яшчэ. Яна яшчэ наперадзе. Заклён. Гатова. Яшчэ б'ем і кінжальчыкамі, і ўсім б'ем, што толькі у нас ёсць. Ёсць. Во, у нас тыя, хто на заднім радочку, яны атрымалі сабе ўзроўні. Я пастаўлю гульню на паузу, таму што, на жаль, так, во, добра, меч ёсць. Нешта падобнае на меч. Так, тое, што патрэбна. Мачэта. І вось, я пастаўлю на паузу гульню, бо час ідзе, яны пачынаюць галадаць. О, компас. Вось самая цудоўная рэч, якая тобі патрэбна, калі ты гуляеш з гэтым самым у олдскульным рэжыме. Потому што ён паварочваецца ў інвентары, вы можете яго нават сабе ў рукі ўзяць каму-небудзь, і каб вам было зручней бачыць, дзе вы знаходзіцеся, каб арыентавацца на мясцовасці. То бок, гульня, насамрэч, по-мойму, яна была спачатку пабудавана якраз таки без... Ну, не, пачакайце, генерацыя мапы, по-мойму, заўсёды была. Просто гэта быў дэфолтны рэжым, типу, вы адключалі сабе, ну, наадварот, уключалі сабе мапу, і такія, о, ну, я не магу так, мне занадта складана. Ось, як бы гульня плюс-мінус спрабуе даваць магчымасць такім, як я, на стрыме паказваць штукі, вось, напрыклад, вось так. Вось мы ў гэтай частцы, мы адсюль вось спусціліся, і тут мы тэлепартаваліся. У нас ёсць яшчэ неправеранае месца. Добра, чат, ставлю на паузу, бо інакш яна будзе ісці далей. Зараз робім перапынак невялічкі, дзесьці на 5-7 хвілін, і потым працягваем.
Я вернулся. Так, працягваем. Добра. Дзе? Зарыентаваліся. У нас персонажы здаровыя. Адзінае, што палепшыць нашу рогу. Здольнасць, так, кідальная зброя, лукі, ухіленні, кінжалы, assassination. Так. Это атаки ближнего боя. Я, ў прынцыпе, ў пэўны момант можна паставіць на ближні бой, але навошта, калі у меня на першай лініі зараз файтер ёсць. З-за таго, што вы можете, па сутнасці, ў пачатку ствараць персонажаў, я зараз абраў, каб мне дэфолтных абрала, але мы іх можем ствараць і перабалансоўваць, як бы, па сутнасці, такая РПГшечка пачынаецца, так? Сваю партыю ствараць. У гэтай камбінацыі асабіста не бачу ніякай розніцы, так? Мы можам закінуць ёй у кідальную зброю один як мінімум, так? Мы можам, і засталося яшчэ 3 поінта. Ухіленне пакуль не бачу сэнса асабіста. Хаця ухіленне плюс 5 за 1 пункт, чаму бы не, правильно? Вітаю, Вячеславович, вітаночки. І віншую тебе са 110 стрымамі стрыком. Ні халеры сабе, я скажу. 110 стрымоў. Так. Можа ў кідальную зброю пакуль усё закідаць. Давайте ў кідальную зброю пакуль закіну. Чарадзей. Вось тут-то будзе складаненька. У нас есть крутак на гэты самы, на магію атруты, так. Тут па сутнасці патрэбна патрэбна. Спелкрафт. На 3-м узроўні, на 5-м узроўні будзе заклён адразу. Давайте спелкрафт просто. Раз, два, три. 2 заклёны. Нейкія 2 заклёны у нас раскрыліся, які даступны толькі там, так? У магіі зямлі мы не маем аніякага ўзроўня, так? Ну давайте ў магію зямлі 1 закінем. У нас ёсць вось гэтая Poison Cloud, але нам патрэбна 3-й ўзровень, я так разумею. Ну так, нам патрэбна 3-й ўзровень, каб пачаць ім карыстацца. Альбо можа быць на... Не, на вогненную будзе недастаткова. Давайте пакуль... Так, давайте у магію зямлі 1 закінем. Нагадываю накончатам. Я спрабую зрабіць са сваіх стрымоў тое, што можна спакойна і бяспечна глядзець чалавеку ў Беларусі, нават калі ён глядзіць гэта на тэлевізары, дзесьці ў транспарце з гукам і вось гэта ўсё, так? Просто папярэджваю. Гэта тое, куды я бы хацеў трапіць, скажем так, каб людзям было бяспечна мяне глядзець. Вось. Это ніякае гэтага правіла не прапісана нідзе было ніколі, і я яго і не агучваю часта. Вось. Просто кажу. Добра? Так. Пум-пум-пум. Шукаем. Надпіс. Бяспечнае месца злева. Гэта самае. Краты справа. Бяспечнае месца злева. Але тут нічога няма. Пра што яно кажа? А. 100% тут штосьці ёсць. Неяк эту сцяну можна адчыніць. Бяспечнае месца, кажа. Пум-пум-пум. Ладно. Падрыхтавалі заклён. Оп. Сустрэлі адразу моцнай атакай. Ёсць, разабраліся. Мінус лімак. Мяне ніадкуль небяспечна глядзець Беларусі. Ага. Ну, я не так сабе гэта уяўляў, канешне. Так.
Оборона плюс 3, але минус 5 ухиления без специализации на легкой броне. Давайте пакуль дадим гэтую легкую броню дзяўчыне, потому что пофиг на ее ухиление. Ухиление хоть и высокое, давайте просто трошки брони дадим. Так, тут есть ключик, яшчэ до якога мы можем дотягнуться. Ключик я покладу человеку. Але вось да тое, да лука і стрэл, да стрэл я дакладна не дацягнуся зараз. Там лука няма яшчэ, так? Лука няма. Мне просто мне вось цікава реально, ну просто люди вельмі розныя кажуць у інтэрнэце, а інтэрнэт такое месца, ведаеце, калі вы реально не знаходзіцеся у як бы у сітуацыі, ты не можаш ацаніць, тыпу у сэнсе яны даёбваліся. Хто даёбваўся? Гэта як? Тыпу як гэта выглядае? Просто мне заўсёды было цікава, ці реально, ну гэта, што у людзей, хто па-беларуску размаўляе, у Беларусі праблемы. Ці, ну просто некаторыя сцвярджаюць, што няма. Я магу уявіць, што хутчэй за ўсё будуць. Я дома залежыць ад асяроддзя, у якім ты жывеш, але, ну, як бы... Опа. Сакрэтачка знойдзена. А, і вось мы абышлі з іншага боку. Цудоўна. Стрэлы ёсць, але сэнсу ад гэтага няма. Атручаныя стрэлы. Не закрывайся, отшваняйся назад. А што яно кажа пра бяспечнае месца злева? Памятаеце, там надпіс быў? Так. І клеткі справа. Shelter left. Просто вось оно справа, але shelter. Яно вось тут, хутчэй за ўсё, гэтая сцяна адчыняецца неяк. Зараз паходня скончыцца. Дагорая пакрысе. Куди притупаємо зараз? Походня со мною пойде. Так, тут можна выкласці што-небудзь. Я якраз таки, можа быць, паходні гэтыя павыкладваю, таму што у меня паходзін гэтых просто лютая колькасць. Раз, одна. Два, другая. Памятаеце, я дзесь націскаў кнопку, якая нічога не зрабіла? О, лётаючая хрень. Так. Лётаючая хрень, спыніся. Перастань лётаць. Ты незручна лётаеш, памры. Ёсць. Няўжо такія доўгія сцены і нічога. Это мы нормально так яшчэ пахадзілі. Так, тэлепорт бачу, які можна адчыніць. Клеткі. Давайте пакуль не тэлепартавацца абы куды. Вось это, по-моему, бойка тут будзе. Увайдзі ў сваю магілу. Так, захаванне. Ага. По-моему, тут бойка будзе. Прям лютая бойка. Я боюсь тут рисоваться. А портал? Так, увогуле у іншым месцы. У зусім адваротным месцы. Угу. Опаньки напереди. Так, падрыхтавалі заклён, атакі. Ён пакуль адзін, гэта не такая праблема, але іх будуць атрады яшчэ. І вось атрады гэта жесть просто. Ім часта не праходзіць атакі, таму што яны маюць броню. Падаецца, шчыт трэба апранаць і нашаму вось ВРУ. Давайте вось так.
Кинжальчик отправляется дзяўчыне, потому что яна у нас может специализоваться хотя бы по кинжалах. Увогуле, давайте по классам раскидаем это все. Мини-свята, без проблем беги. А это самое... А что перашкаджае? Ну, типу, зрабіць. Так, тут нічога няма. У меня такое адчуванне, што сюды можна нешта пакласці, не? Не. Дзіда легіянера. Што лепей будзе, мачэта ці дзіда? Не. Мачэта значна лепей. Стрымы класная Элеонота. Зразумеў. Зразумеў. Блін. Так, а чаму? А чаму яно вось так тыпу згараецца і знікае? Тут нейкі сакрэт? Давайте ўсе паходні нашаму магу аддадзім увогуле. Ужо не так актуальна. Маг, у прынцыпе, можа вытрымаць іх усе, яны не такія цяжкія. Ён, конечно, будзе з круткамі поўны потым. Ён, літаральна, маг у нас будзе просто з крутачкі ўсе насіць. Так, і гэта можна выкінуць адно. Удержаць тут. Яны просто з'яўляюцца і знікаюць імгненна. А, пачакайце-ка, пачакайце-ка. Яны телепартуюцца. Так, пачакайце-ка, гэта тэлепартацыя адбываецца. А, вось, мне патрэбна тэлепартаваць гэта ў самы канец. Я зразумеў пазл. Так, вось, раз, два, яна сюды трапіла. І зараз я вось сюды перамяшчу. Куды яна падзелася? Куды яна падзелася? Такое адчуванне, што яно, типу, раз, два. Так, яна ў канец трапіла, не? Не, пачакайце-ка. Раз, два, три, 4, 5, 6. О! Вы глядите. Контейнер. Есть железный ключ, броня на голову и яшчэ ежа. Короче, может быть, поесть трэба. Я раптом знайшла стрэчаную даўно закладку. У мяне такое з рэчамі, якія там з гэтага самага... О, да рэчы, неблагі кантэйнер. Давайте запихнем яго нашаму магу. Будзе туды скруткі складваць. Вось так вось. Падказачкі. Да рэчы, яны ні на што не патрэбны, іх можна будзе выкінуць па сутнасці. Вось. У мяне так з гэтым самымі у кішэнях гэтых самых маіх вопраткі. Спокойно можа ляжаць. Я памятаю, я неяк тыпу дзесьці ў 19-20 годзе у адной кішэні знайшоў рублі, карацей, ну, яшчэ да там 13-го года, нешта такое. Яны там 4-5 гадоў ляжалі просто абсалютна. Ні для чаго. Вітай, Юджин, вітаначкі. 50 стрымоў стрик, віншую, віншую. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, што глядзіце. Так. У нас недаследаваная яшчэ вось гэтая частка. І там, дзе мне надпіс цудоўна напісана «Увайдзі ў сваю магілу». Так, давайте не будзем уваходзіць у сваю магілу. Паглядзім яшчэ, можа быць, што-небудзь. Людская трагедыя. Так, вось гэтае месца не праверанае. Я туды пайду ў апошнюю чаргу. А, і мне ключ патрэбны, так? Гэты ключ падыдзе? Падышоў. Шляпа вось гэтая. Ухіленне мінус 5 не падабаецца. Абарона 4. Ну, абарона не настолькі высокая, каб мне настолькі размен рабіць. Але з іншага боку... Можа быць, чалавеку даць? Давайте чалавеку пранем. Што такое, Люцик? Што здарылася? Што за трагедыя? Так, яшчэ один ключ патрэбна. Так, яшчэ ключей у нас няма, то бок прыйдзецца ісці ў сваю магілу. Ідзем. Драмакод, ну, драм-машына. Толькі гэта і робіць. Ну што, глядзім. Вось, гэта першы. Я ўпэўнены, што іх будзе некалькі. Так. Так, галоўную пастку не трапіць.
Так. Добра, што яны адзін аднаму могуць вось так перашкаджаць. Мне гэта ратуе. Так, давай, закрыем. А, скончилась энергия, блин. Давайте. Божкна, землетрус. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Энергія амаль няма. Усё. Перамаглі. Уф. Зноўку не даюць ладзіць хаос. Не, насамрэч, звычайная справа ў ката. Той момант, калі ён жадае проста хренью пастрадаць. Ён звычайна так, у большасці выпадкаў ён так кліча сваю сястру. Таму што яму сумненька, ён жадае пагуляцца. Прымітыўны амулет. Давайте, не ведаю, магу дам. Не ведаю, навошта ён. Так, там ёсць шчыты, ёсць дзіды, але гэта нам усё насамрэч не вельмі патрэбна. Так. Так, каменьчыкі ўсе гэтыя збіраем. Пакладу шчыт на платформу, просто таму што магу. Крутачак, вы паглядзіце. Во, заклён. Ледзяных кінжалаў. У мяне ледзяной магіі няма ўвогуле. Мне патрэбны трэці ўзровень ледзяной магіі, каб ледзянымі кінжаламі кідацца. Ось, ну і тым больш, што супраць костак не вельмі працуе, гэта насамрэч уся моя хрень. Так, тут ёсць 3 рычага. Я так разумею, што мне іх усе 3 патрэбна дзёрнуць. Давайте пачнем, потому што гэтае месца выглядае насамрэч бяспечненькім. Мы закрыты з усіх бакоў. Адпачываем? Зараз, можа, паедзем яшчэ. Ну, вось тэнчык мне патрэбна больш за ўсё часу чакаць, таму што у яе шмат здароўя, яна даўжэй за ўсё рэгенеруе. Так, ежа. Трэба паесці. Вось так. Вось так. Да, мясам трэба пацяліцца. Ну і мах, у прынцыпе, не такі галодны, як можна было падумаць. Добра, раскрываем. Усё. А ключик я атрымаў за гэта? Які-небудзь? Альбо толькі для заклёна я гэта ўсё рабіў. Мне просто ключ патрэбны. Так, ладно, тут ключа нідзе няма. Можа, я яго прапусціў? Тут ёсць заклён на святло, і гэта я ўпэўнены на 100%. Можа быць, дарэчы, давайте паэксперыментуем, можа быць, ствару. Не? По памяти спрабую. Вось такое. Не атрымаецца. Блин, я не памятаю. Я по памяти хацеў зараз заклён святла зрабіць. Так, добра. Мне патрэбны ўсё яшчэ ключ. Ключа няма. Тады ідзем даследаваць назад. Дзесьці мы пакінулі ключик, прапусцілі. Ці можа ён быць тут вось у клетках дзесьці? Я тут не бачу. Можа быць, я яго дзесьці дрэнна паклаў, альбо выкінуў выпадкова. Хотя, можа быць, паходню сюды патрэбна трыкнуць. Блин, сюды паходню патрэбна было трыкнуць. Опанькі, сакрэтачка. І шалом. Шалом плюс 8 броні, але ухіленне мінус 10. Ачмурэць просто. І гэта цяжкая броня. Ну, тут выбор. Альбо мы на тэнчык навешваем рэальна ўсю цяжкую броню, прям усю пофіг на ухіленне. Ну, в прынцыпе, з запасам здароўя гэта нормально. Так, верагоднасць ухілення ад фізічных атак. Угу. Ну, па сутнасці, так, на ухіленне ў тэнчык ужо мінус 3 атрымліваецца. Давайте паспрабуем так. Няхай будзе. А вось гэта мы апранем нашай роге.
Цірткі, я сёння займалася рассоўваннем мэблі, каб даць псу комфортна легчы ў цёмны вугал. А то дупа не змяшчаецца, тырчыць у калідор. Ну, вялікі сабака, прям гіганцкі. А якая парода? І, по-моему, уже абмяркоўвалі гэта, я просто, што у мяне памяць не такая прям... Это, я дэталі такія лёгка забываю. Мы дакладна абмяркоўвалі гэта, я памятаю, што мы абмяркоўвалі. Сабраць сабою паходню, давайте сабяром. Вось гэта сакрэтачкі тыпу, о, паходні... Там, дзе няма паходні, трэба ўтаркнуць паходню. Там, дзе паходні ёсць, трэба яе забраць. Вось, карацей, вось такая у нас будзе зараз, такі у нас падыход будзе. Але проста ёсць жа камбінацыя, тыпу, тыркні там, забяры адтуль. Дзе ключик можа быць? А, я там одно месца ўвогуле пропусціў? Я сляпы там, что ли? Там літаральна там коридор просто непроверенно висит. А, ну реально, тут непроверенные двери. Вітанки. Так. Унутры не дозволена аніякая зброя. А я просто любую зброю покладу сюда. Ось, любая зброя покладенная уже лічится. Оп. Есть. Усё собрали. 100% повинен быть ключик здесь. Во, 8. Для яго усё подороже. Так, я же есть. Яшчэ набраліся, конечно. Але я кажу, там я памятаю, што я гуляў, калі яна толькі выйшла, яны яшчэ спрашчалі трошки, ну, балансавалі, таму што я памятаю, з ежы былі праблемы. Я памятаю, што нягледзячы на ўсё, я літаральна думаў аб тым, як скарыстацца дзечым. Так. Спрытнасць. Падабаецца. Давайте. Абутак на спрытнасць. Вітаю, Чевіч. Вітанашкі, вітанашкі. В прынцыпе, гэты молат, ён жа не будзе прям эфектыўны, правильно? О, не, пачакайце-ка. Ужо, з-за таго, што мы булавы падвысілі, гэты молат лепей, чым тая дзіда. Давайте тады нашай рогі дадзім дзіду, таму што яна на заднім раду стаіць. Яна будзе карыстацца, калі што, дзідай. З іншага боку, гэты кінжальчык, ён хоць і 11, давайте дзіду ёй дадзім замест кінжальчыка. І камяні. Камянёў проста шмат. І дзідай можна заўсёды карыстацца. Вось. Каменчиками з далёкай, і потом просто ближнім бойцы будзем натыркваць. Тырк-тырк рабіць. Ну, цудоўна, у нас ўжо гэта складваецца партыя нават, і нават лут размяркоўваецца, а не просто ўжо голымі бегаем. Так. Добренько. Я чую, там хтосьці ходзіць. Мне патрэбны ключик. Тут. І тут. 2 ключы патрэбна. І у мяне ёсць 2 гэтых самых. Добра, давайте захаваемся. Я чую, як яны там ходзяць. 100%. Нейкая сакрэтачка. О, божухна, напужаў мяне. Так, давай, памірай. Харапнасць такая сабе ў мяне. Дзе там лётаючы яшчэ адзін? Давай, памірай. Стоўна.
Нагадываю, что мы сёння, як і ўвесь тыдзень, будзем гуляць па рулетцы, акрамя, ну, пятнічнага стрыма. Пятнічны стрым вызначаецца па-старому, як звычайна. Вось, мы круцім кожны дзень рулетку і глядзім, а 12 па Польшчы мы круцім рулетку і глядзім, што ў нас перамагае. І у нас прыкладна праз паўгадзінкі мы будзем круціць рулетку на заўтра, будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць заўтра. Пры гэтым яшчэ выкінем одну гульню са спіса. Гульні са спіса прыбіраюцца па прынцыпу гульня, за якую не галасавалі больш, чым за паўгады, і якая мае найменшую колькасць пунктаў ад гледачоў. Вось, пункты ад гледачоў, чаму такое удакладненне, таму што ў нас ёсць зараз з'явіліся асобныя пункты, якія былі размеркаваны з іншых гулень. То бок, калі гульня вылятае, пункты з яе, то бок дайсікі, яны не знікаюць у нікуды, яны размяркоўваюцца па спісу галасавання, і гэтыя дайсы не ўлічваюцца для вылета. Можа апрануцца прыгожа у гульні ў сэнсе альбо ў жыцці рэальным. Калі жадаеш, апранайся. Тыпу, выглядаць прыгожа, гэта ад жадання залежыць. Можна і не прыгожа, табе ніхто не забароніць. Я чую. Ага. Штосьці перасоўваецца. Прыляцела, блин. Пачвара. Так. Навошта я каменьчыкі выкидываю? Мне дзіда-то карысней. Вы паглядзіце, узроўні ў 3 персонажаў. Так, перад тым як ісці далей, абавязкова падняцце ўзроўня. Так, галоўны герой у нас. На мячах у нас можна, у прынцыпе, яшчэ сабе 3 ўзроўні закінуць, у нас мячы будуць лепей. Альбо атлетыку развіваць далей. Не, давайте броню. 1, 2, 3. Вось так. І один у меч. Вось так будзе. Тут мы зробім... Колькі ў яго здароўя ўжо? Зараз? 102. У чалавека 81. Вось такая розніца. Не халеры сабе. Давайте... Блин, хочется як мага хутчэй дабрацца да таго вось узроўня высокага, але і брані сабе развіваць таксама хочацца. Давайте зараз рвацца за Мінатаўра у молаты, то бок яшчэ вышэй падвышаць, прям на максімум. Нам один пункт не хопіць для таго, каб атрымаць новую здольнасць для молатаў. Так. Файна. Я чую, як тупаюць. Яны дзесьці тупаюць. Кідальная зброя. Давайте ўсё яшчэ ў яе накіроўвацца. Я магу разагнаць, да... Блин, просто ў пэўны момант я, можа, на лукі перайду. Кінжальчыкі як бы бессэнсоўна. Давайте пакуль у кідальную зброю ўсё пойдзе, а там разбяромся. Кнопочку націснуць, так. Дарэчы, яна тады павінна быць. Павінна мець зараз... ну так, каменьчыкі нармальная такая сіла становіцца ўжо. А дзе? Я чую, як грукаюць прям тут. Адчынілася. Ключык з'явіўся. І кінжальчык. Во, 2 кінжальчыка зараз. І ўсё, гэта сакрэтачка па сутнасці была, так? Ну, не, як сакрэтачка. Мне патрэбны быў ключык, каб прасунуцца далей. Так, ключык. Дыдзе. Раз ключ ёсць. Мінус ужо паходня. Пазбаўляемся да яе. Кідаем на падлогу. Крышталікам карыстацца няма сэнсу. По-мойму, дарэчы, раней захаванні былі толькі праз крышталікі. Толькі яны проста, мне падаецца, прыбралі гэта. Таму што людзям складана было. Опанькі, я выключыў. Ага, зразумеў.
Вось на гэты каменьчык націснуць, і партал знікае на кароткі прамежак часу, але я магу праскочыць скрозь яго. Так, гэты пазл мы прайшлі. Далей. На сценах нічога няма. Не, няма. Зараз тут давайте тут кінем просто прадмет які. Давайте паходню. Чаго, а паходзін у нас... Гэтыя факелы у нас просто ў вялікай колькасці ёсць. І адзіну замену сабе забяром. Так, падрыхтавалі заклён. Раз. Ёсць. Сякера. Сякера. Хутчэй ўсё будзе горш. Так, яна будзе горш. І тут яна будзе горш. Ну так, сякеры гэта не тое, каб наша зараз хрень. А яны не пакінулі хардкорны рэжым? Я не бачыў. Яны пакінулі олдскульны рэжым, дзе мапа не захоўваецца, але можа быць гэта, калі олдскульны рэжым уключыць, то тады і захаванне толькі крышталямі становіцца. Таму што па сутнасці яна задумвалася вось так. Я кажу, яны яе нерфілі, ну то бок гульню цалкам нерфілі, таму што і калі яна выйшла, она была прям складаная. Ну, як мінімум першыя нават узроўні, вось першыя 2-3 ўзроўні яны былі складаныя. І гэта на момант 12-го года, калі все было казуальнае, гэта вось па тыпу ёсць Dark Souls і ёсць легенды Грымрока. Вось, і ты сабе шалееш па-свойму, карацей, з гэтымі гульнямі. Так. Захаваемся в крышталік. Вось, крышталік-то перазараджаецца час ад часу, то бок, каб яго можна захавацца. Я упэўнены. Вы чуеце вось там? Тупая. Можа, дзесьці ёсць нейкая кнопачка на сцяне. Просто цікава, як я да яго траплю. Ну ладно, давайте. Пробуем телепортнуться. Ёсць яшчэ кінжальчик. Я думаю, что на кінжальчике можно уже, в принципе, пераходзіць. Іх 3 штуки, гэта ўжо салідная колькасць. І у нас дзіда ёсць ужо. Заклён. Атручаны болт. Магія зямлі 7 ўзровень. Не магу я такого зрабіць. Блин, чаму у мяне такое адчуванне, што я веду заклёны? Блин, мне падаецца, я набіраю камбінацыю, зараз паспрабаваў, але... Так, тут тупая. А як тебе адчыніць-то? Во. Так, б'ем. Ёсць. Я ўсё яшчэ чую гэтыя крокі. Я думаю, што я просто... Мне падаецца з іншага боку. Тут мапа малюецца, яна адразу мне падказвае, што дзе, так? Але калі ты малюеш сам сабе, ну, зусім іншыя рэчы могуць атрымацца. Блин, дарэчы, там была дзюрка, можна было ўніз упасть. Можна было праверыць, што там знаходзіцца. Ну да ладно, давайте. Просто некаторыя шляхі назад хутка вы не вернецеся, калі упадзеце ўніз. Таму на гэта трэба разлічваць. Так, узровень мага нашага. Ежу трошки раскідаем. З ежай, дарэчы, нармальна пакуль. Мы не тое, каб галадаем, тут нешта такое, мы нават і не рызыкуем. Мне нават падаецца, што скора хутка я ўжо буду і выкідваць трохі ежы. Таму што інвентар скончыцца. Давайте паспрабуем. Не будзем спрабаваць пакуль. Поўнасцю пройдзем, знойдзем, як выйсці на ніжні ўзровень. І я зраблю наступную штуку. Я вярнуся назад. Опанькі, ззаду. Адкрылася нечакана. Пастанька. Так, давай, помирай. Мы уже досвідчений вояр. Мы тебя не боимся. Так.
Даецца ўсё, так? Гэта была літаральная пастка, прямо за намі адчыніліся дзверы. Каб нас у ціскі заціснуць просто. Магчыма. Блин. Гэтыя б'юцца просто жесть. Мне падаецца, патрэбна ад іх ухіляцца. Так. Доходим. Есть. Критом добили. Так. Может, давайте пойдем сюда и будем сподеваться, что на нас не нападут. Ось такий приклад начмурений план у меня. Так, такі плани будуть. Відпочиваємо, спим. Сподіваюся, не нападуть. Бо здоров'я потрібно. Знову з нами розмовляє гора. Ти все ще тут? Я ведаю, як вибратися, але я не можу сам добратися без тебе. Нам прийдеться працювати, нам потрібно працювати разом. Спускайся до Нідза гори, ми зустрінемося там. Пум-пум-пум. Яшчэ спім далей. Дарэчы, вось гэтыя сны, то бок яны з'яўляюцца выключна ад таго, як доўга вы спалі ў гульні. Па-мойму, то бок яны абмежаваны, там ёсць два триггеры. На якім узроўні вы зараз і як дастаткова вы спалі. То бок калі вы спалі мала, то у вас будзе менш гэтых вось дадатковых як бы гісторый. Узроўні. У нас ёсць новыя заклёны, але я думаю зараз прытрымаць сабе пункты дадатковыя на магію, таму што я жадаю даведацца, ну, які-небудзь заклён, то бок зараз у мяне ёсць воблака атруты, ледзяныя кінжалы, і вось ёсць Poison Bolt, які далёка страляе, але ён патрабуе магіі зямлі 7-го ўзроўня. Так. З усіх бакоў яго аббягаем, абстрэльваем. Я чую, яшчэ іх ходзяць дзесьці. Яшчэ дзесьці паблізу. Опанькі, нечаканы ключик. Мне падалося ці... А, тут рычаг ёй. Я чую. О, блин. Таго мелкага не пускаем, спецыяльна стаім вось так на праходзе, каб ён блакаваў свайго ж сябра небяспечнага. Так, я спецыяльна ухіляюся ад яго атак дальнабойных, бо гэта балюча. Прям еще и команде прилетаем, шмат. Так, давайте поедим. Бо ежа збирається зараз. Ось так. И нашему магу дадим еще поесть. Ось так, нормальненько. Секреточка. Шлем. Тяжкий, так? Тяжкий. Хоть ты, блин, апранай гэтыя шлемы. Давайте, ладно. Ухиленне будзе нізкае, але будзе больш броні. О, чэрап можна з сабой узяць. Цікава. А навошта ён мне? Дагэтуль чэрапаў я не збіраў. О, яшчэ нагавіцы. Нагавіцы плюс 3 броні. Я думаю, што зараз мы пакрысе перапранаемся у гэтых самых. Поўнасцю у праму броню. Збіраем нашых файтараў. Ухіленне ў іх становіцца ўсё менш. Але, конечно, няблага было бы штрафы прыбраць. Опаньки. Так. Блин, болюча. Может быть, ухиление прибранное насамрэч вялікая праблема, потому что калі мы ухиляемся, мы полностью подбегаем усіх пашкоджанняў.
І гэта круто. Так, пачакайце, тут я быў. Яшчэ лячэнне. Хутка будзем круціць рулетку праз 15 хвілінак. Вызначым, во што мы будзем гуляць далей. Забраўся я. Ну так, правильно, я ўсё нормально, вельмі падрабязна аглядаю. Абутачак. Абутачак, абарона, резіст холаду. Тоўсты абутак. Так. Давайте вось так, апранем. А сандалікі апранем нашаму магу. Чаму бы не? Правильно? А ключик у мяне ёсць нейкі? Ага. Добра, куды бы гэта не шло. Паходнія спасобнасці забіраю з сабою, каб проста адзначыць сабе, што я тут быў. Потому что я и так минимально на мапу гляджу. Добра, идем далей. Нікого не чутно? Не чутно. Давайте дойдем назад. И я отпочну. Поспим яшчэ. Спадзяюся, у бойку не трапим, пакуль спим. Идем далей. Так. Не разумею. Добра, разумею. Ідуть. Закаем подрыхтовал. Ёсць. Ну, гэта ўжо шкелет самі па сабе пагрозы не прадстаўляюць. Рэчы няхай ляжаць гэтыя на падлозе. Толькі куды я гэта прыйшоў? Я амаль вярнуўся назад. Так, просто там назад як бы там портал быў па адсутнасці. Там тупик. А? Вось, бачыце, вось гэта праблема. Там атрад шкелетаў. Яны па моцы, як моя група. Бачыце? То бок гэта па сутнасці паці. Гэта бойка паці на паці зараз. У гэтым сэнсе маг вельмі моцная штука. Ён дазваляе мне карыстацца... Оп. Адразу атаку па ўсім наносіць. Блин. Оп, мінус адзін з іх. Проста небяспечная капсда. Так. Застаўся адзін. І зараз ён не такі небяспечны, як дагэтуль былі. Уф. Добра, дай рады. У іх ёсць што-небудзь карыснае новае? Мне падаецца, не, у іх усе тая ж самая ржавая зброя і толькі сімвал Грімрока і ўсё, больш нічога. На Нокс адпраўляецца 5000, дзякую вялікі. І на LAB 1000, дзякую усім вялікі. Вярнуўся з ветклінікі, праверыла, ўсё яшчэ жывая, выдатна. Цудоўна. Як там котка твая? А чаго гэты чал тут ляжыць? Разлёгся. Адпачывае, як у Скайріме, гэтыя чэлы на паліцах. Слухайце, а ён атрымлівае досвед, пакуль я зараз, можа, памылку зрабіў? Не, падаецца нормально. Досвед атрымлівае. Опанькі, каменчык. І вораг. Цудоўна. Адкрыў сакрэтачку з ворагам. Давай, разваливайся. Давай уже. Ты помри. Ай-яй-яй. Уф, на апошнім здароўі. Я не ведаю, што адбываецца з персонажамі, якія паміраюць. По-мойму, яны прям паміраюць, і толькі на крышталіках аднаўляюцца. Такое магчыма. Вось гэтага я не памятаю. Блин.
Альбо ризикнуть і адпачнуть. Давайте ризикнем і адпачнем. Бо файтерам зараз дастаецца даволі шмат. Я шкадую, што ў мяне ўхіленне прыбрана. Можа, рэальна, наступны ўзровень я ім масава просто закідаю гэтых самых. Так, вось так, палячыліся. Я, можа быць, ім масава тады закідаю просто ў браню, вось гэты ўзроўні брані. Пачакайце-ка, спецыялізацыя на лёгкай брані, так? Ужо ёсць, на лёгкай брані ёсць. Дзесьці у мяне была вось гэтая штука, так. Яна не пры... Во, вось так. І дзесьці была яшчэ адна. Вось гэты дублет. Давайте яго апранем. Вось так. Цудоўна. І гэтыя ўсе рэчы мы закінем пакуль цяжкую хрень, пазакідваем дзяўчыне, можа? Альбо мінатаўру. Не, у мінатаўру ўжо лепей. Дублет гэтай дзяўчынцы пойдзе. Нагавіцы пойдуць магу. Ну і так. І больш нагавіцы нікому нармальна не ідуць. Майткі гэтыя. Усё яшчэ носім з сабою. Усё добра, зажываю. У выніку жывем без папонкі, бо не праяўляю цікавасць да раны. Ну нормально. Не, калі як бы папонка патрэбна, калі спрабую вылізвацца глобальна. Але ж, ну, ніколі не ведаеш, ты вось зараз не цікава, потым яна пачне часацца, яна зразумее, што жадае вылізацца. Так. Добра. Што я? Я буду... Мне быў ўзровень на ваярах гэтых, так? І рэальна, я думаю, я просто заб'ю на ўсё, і я буду браню прям разганяць. Хаця, ну, не, мінатаўру тэнчык я закіну 1 пункт у удар, у молаты, таму што там адкрыецца новая здольнасць у молатаў. Так, сакрэтачка. Куфор, вы паглядзіце-ка. Ага, вось, лёгкая броня. Плюс 4 броні. О, цудоўненька. Это я пакуль вось гэта мінатаўру закінуў. Таму што мінатаўру тэнчык у нас наступная, хто будзе ў браню апранацца. Далей, зелле лячэння пакінуў. І скрутачак. Што? Атручаны шчыт. Магія 13-го ўзроўню. Ні халеры сабе. Давайте скрутачкі вось так зробім. Ось, будзе у нас скрыня. Опанькі. Вітаю усіх рэйдераў. Я спадзяюся, у вас усё добра. Я не ведаю, што стрымілі, во што гулялі. Саму далей працягвалі. Вітаю усіх рэйдераў. Мы займаемся тым, што спускаемся у падзямелле Грымрока і гары Грымрок і пралазім усё глыбей і глыбей у яго цемру. Пакуль што, ну як мы, на другім узроўні. Пакрасе. І, дарэчы, вы патрапілі амаль адразу на рулетку. Это часова да рудзі збегла, каб рудзінкі пафарміць. Ну, рудзінкі гэта валюта важная. Так, збірайце. Будзе на што патраціць. Яшчэ... Што ў мяне тут? Яшчэ адзін скрутак. Зелле лячэння. 1 шклянка. Гэта алхімія мясцовая. Ага. Так, добра, гэта набор алхіміі. У нас ёсць, дарэчы, добра, тады мы пакідаем як ёсць, мы гэты набор алхіміі так складваць у мага і будзем, па сутнасці, больш нічога змяняць не станем. Лечачыя карані гэтыя пазбіраем таксама. Мы потым алхімія збяромся, сабе зелле лячэння будзем рабіць. Ну, кайфы. Вітаю, паладзіны танкі. Вітаю, рудзі, вітаначкі. Тому далей ганялі. Добра. Як Сома? Як ідзе? Так, у нас паходня скончылася. Давайте запалім новую. Гэта спуск уніз. Так, я ўсё праверыў перад гэтым. Не, яшчэ адзін калідор не праверыў. Дакладна, гэта вось гэтая хрень, так? Нешта мне падказвае, што дрэнна скончыцца тое, што на платформу гэтую стану. Не, вось прям... Адчуваю. Давайте кинем паходню туды. Ты нават не стрэльнеш у мяне? Так.
Толькі цярплівы чалавек можа вытрымаць позірк цмока. Ну, демона, пардон, не цмока. Я павінен на яго глядзець, просто калі разлік... Давайте станем на платформу, будем стаять. Можа быць, увага важна ўсёй групы. Потому что доклад, например, с платформой. Просто, может быть, это некалькі хвілін павінна заняць. Опаньки. Холера. Яны вышли. Это не зачем то, на что я различивал. Так. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Так. Байтим их. За кленом. Ляснем. Отходим. Еще кинжальчик один. По краху их оббегаем, потому что они не такие поворотливые. Так, -1 за их. Так, это я трапил не удало. Еще один минус. Не трапляю. Есть. Еще заклен. Есть. Минус. Уф. Уф. Понавоевались тут. Ну что, у их сократочка некая будет? Это что? Это бомба. Вогненная бомба. Давайте бомбу кинем дзяўчыне, няхай у яе будзе. Яна у нас рога, і вось гэтымі штукамі гэта яе прыкалдаць. Толькі бомбы ўсяго 3. Там вырашым. Вось на такія групы карысна карыстаць на гэтых, на шкелетаў. Так, а гэта я ўсё праверыў, так? А не ўсё яшчэ прапусціў один калідор. Добра, зараз, можа быць, пакруцім рулетку, альбо я зараз не ведаю, што я першае зраблю. Давайте падаедзем да калідора і праверым, што за ён. Так, ён далей тут трохі. Один коридор не проверили до конца. А, і гэта скароту папярэднюю лакацыю. Цікава, цікава. Добра, я захаваюся. І можа мы паспрабуем скокнуць. У нас зараз ёсць праход уніз, то бок мы знайшлі лесвіцу, так? Прям знайшлі яе. І я прапаную праваліцца вось у гэтую пастку потым. Тут ёсць паходня. О, блин, я ўжо зрабіў гэта. Ладно. Карацей, так, мы открыли пастку. Я віншую нас. Добренько. Мы зараз будем крутить рулетку, будем глядеть, что у нас перемагае. Ну все нормально. Мы нормально вышли тут, до речі. Там няма ніякай суперсекретки. Може быть. Добра. Пауза. На Last Train Home отправляются апошнія дайсики, якія былі ў цірткі. Так. Дадаю сабе, калі ласка, альтэрнатыўныя бітрейты стрымаў, зараз толькі Full HD. Бітрейты залежаць, глядзіце, бітрейты розныя, яны могуць уключацца, выключацца, яны павінны уключацца аўтаматычна, з таго, што Рудзі быў перапынак, у яго маглі іх адключыць, то бок Twitch прыярытызуе па-рознаму. Але ёсць магчымасць, калі комп дазваляе стрымеру самому рендерыць на сваім баку усе памеры і адпраўляць іх на Twitch, і тады Twitch іх абавязкова будзе паказваць. Гэта можа быць, можна вырашаць з боку стрімера, але не абавязкова стрімер можа гэта зрабіць. У мяне ёсць. То бок, у мяне наладжана, яно павінна у вас розныя якасці аддаваць. Не абавязкова у магічка, напрыклад, яны то ёсць, то няма. Twitch прыярытызуе, але можна гарантаваць, каб гэтая штука была, гэта патрэбна дастаткова моцны комп. То бок гэта з боку, там мульцістрім называецца, тыпу нешта такое ў наладах UBS як мінімум. Twitch такое дазваляе, вы можете, то бок сам стрымер адпраўляе адразу розныя якасці, але гэта напружвае комп больш. І не ўсе, каму як, то бок не ўсе могуць такое сабе зрабіць. Напрыклад, магіччык такое сабе дазволіць не можа проста з яго ноутбукам. Церткі ратуе нейкую гульню? Не, церткі прасоўвае нейкую гульню. Глядзіце. Вось на табе эканомлю зараз у мабільны крызіс. Усё для вас, усё для вас. Вось. Добра. Глядзіце, зараз мы будзем круціць рулетку. Гэта вызначыць, во што мы будзем гуляць заўтра. Так. Давайте-ка, где там наш хейспиннер? Хейспиннер. Показывается? Показывается. Цудоўна. Ёсць ён. А чаму ён такі нейкі дзіўны?
Ладно, там обрезаны просто. А, ну гэта ён для мяне абрэзаны быў, нічога. Все нормально, все нормально. Вам не падалося, ўсё ў парадку. Так, я абнуляю гэты спісачак тут. Віншую вырвы геймінг 45 стрымаў стрык. Вітаночки. Зараз вызначаем, што мы гуляем заўтра, і мы так робім кожны дзень. У нас марафон, гэта будзе працягвацца гэты тыдзень і наступны. І я нагадываю, што на наступным тыдні будзе перанос часу. Стрымы будуць выходзіць, пачнуць на летні час, перайдуць, таму што ў Польшчы перасоўваецца час, а я свой час пасунуць ніяк не магу. Таму у Беларусі стрымы будуць пачынацца А11, а скончвацца А10-13, колькі там я налічыў, 14-14:30, прыкладна так у нас будзе слот перасунецца для Беларусі. Для Польшчы нічога не змяняецца, калі у вас іншая часовая зона, калі ласка, арыентуйцеся, што у вас, ці перавялі у вас гадзіннікі, ці не перавялі, вельмі па-рознаму можа быць. Вось, я, на жаль, магу арыентавацца толькі на польскую нармальна. Так, добранька. Я бяру зараз ужо апошняе там па те самае, усё зноў бліжэй будзем. Ну так, прыемней. Яны ж там нешта плануюць, усё плануюць, што у Польшчы таксама зробяць фіксаваны час, ну тыпу без пераноса. Вось, просто што я не ведаю, на якім этапе гэта размова ідзе. Дадаем нашыя гульні, яны даданыя усе са спіса лідараў. Я зараз прыбіраю капы. Капы у нас прыбіраюцца толькі выключна з-за таго, што іх патрабуе час звычайна падрыхтавацца, і на наступны дзень іх рыхтаваць не вельмі ўдала. Тым больш, што бывае такое, што прыходзіцца дамаўляцца, шукаць людзей, то бок, ну, гэта ўсё гэта патрабуе пэўны час. Так. Кап The Guild я бачу. Дзесьці у нас быў яшчэ Римворld, вось яно, я бачу яго. І ўсё падаецца. Вось яно. Усё, усе гульні ў нас закінутыя, так? Мы спецыяльна гэта яшчэ рулетачку, гэта давайте колер, які прыгожа бяром. Давайте, сёння будзе, не ведаю, вось гэта. Будзе, ператусоўваем усё паміж сабою. Каб усё было заблытана, каб у нас нават, бачыце, там ледзь заўважныя тоненькія лініі, нават яны могуць перамагчы. І перамагалі, і не раз. Добра, круцім рулетку. Death Stranding другі, гэта мне расчыхляць на PS-ку ўсё. Не, так, на PS-ку мне заўтра рыхтавацца. Заўтра у нас будзе другі Death Stranding. Буду рыхтаваць. Яшчэ, і гэта яшчэ не ўсё. У нас зараз я запішу, па-першае, мне патрэбна запісаць, таму што рулетачка у нас даволі ручная, і яе прыходзіцца рукамі дадаваць. Трэба сабе ўсё ж такі зрабіць, каб гэта хутчэй было хаця бы, просто тыпу назву ўбіў і ўсё, і каб яно само зафіксавала. Але у мяне ўсе рукі не дайдуць. Так, ёсць, назначаю. Колькі ў Death Stranding было ў гэты момант? Death Stranding 2. А ёй было 15 000, 15 500. 15 500 было на ёй. Час зараз бягучы. І 12:04, няхай будзе так. Добранька. Усё. Яна у нас у спісе выйграўшых зараз была даданая. Так. Перамога на Чембера, конечно, легендарная была. Так. Там просто прям... У нас самыя маленькія гульні, якія перамагалі, гэта была 1000, по-моему, альбо нават менш за 1000. Нешта такое. Такія гульні ў рулетках перамагалі, а антычэмбер, чаму легендарная яе перамога? Яна перамагла нешта, па-першае, 1040 у яе пунктаў было, і тыя 40 былі размеркаваныя пункты з іншых гулень. І пры гэтым яна павінна была вылецець на сваім вылеце, то бок на гэтым самым. Вось, у нас зараз гульні на вылет. Бачце гэты спіс. Зараз я трыгерну гульня, якая у нас адпраўляецца на вылет. Яна будзе прапанавана на вылет. Зараз я дзе-то нашае дзеянне. Actions. Вось. Так. Гульні, якія вылетаюць, гэта новая фішка, адносна нядаўная, літаральна пару тыдняў. Гульні, якія, за які не галасавалі больш за паўгады, і ў якіх менш за ўсё пунктаў яны адпраўляюцца ў нас на вылет.
Так, пам-пам-пам, давайте-ка. Оп, отправляется. Mass Effect за героя 2000 пунктаў на ёй было. Пункты былі размеркаваны ўжо, але у вас ёсць апошняя магчымасць выратаваць гэтую гульню ў спісе галасавання. Вы калі набярэцца больш за 3 галасы і пераможа ўвогуле ў галасаванні, яна можа вярнуцца ў спіс, калі вы вельмі гэтага жадаеце. Вось, замест яе будзе вылятаць тады іншая гульня наступная ў спісе, калі вы вельмі гэтага пажадаеце. Вось, прыбраць са спісу у нас ужо 3 галасы наляцела. Добра, это галасаванне будзе яшчэ вісець 5 хвілін, там прыкладна, і мы будзем назіраць. Добра, а мы можам вяртацца да Грымрока, калі вы вырашыце, што гэтую гульню патрэбна захаваць. Нагадаю, што каб яна вярнулася ў спіс, вам патрэбна набраць мінімум 3 галасы, каб вярнуць яе ў спіс. І перамагчы яшчэ тых, хто кажа, каб прыбраць яе са спісу. Кожная прыбраная гульня, як вы бачыце, дайсы былі новыя яшчэ ў абвяшчэнні з'явілася новая штука. Па-першае, за гэтую гульню не галасавалі больш за 411 дзён. Апошні раз гэта было галасаванне, то бок даўно чат, больш за год назад. І дайсы ўжо былі пераразмеркаваны, а ў абвяшчэнні дадалася новая штука. Напісана, што дайсы перайшлі на псіханаўтаў другіх, і на яе закідываў дагэтуль Дзед Максім. То бок на Mass Effect за героя галасаваў Дзед Максім больш за 411 дзён таму, і выпадкова гэта бадайся з таго, што у Дзеда Максіма іншых гулень не было, а яны адправіліся на выпадковую гульню са спіса і пашанцавала псіханаўтам другім. Вось. Такая штука. Да, на Нокс яшчэ адправляецца 9500. Дзякую вялікі. Добренька, пераключаемся назад на Legends of Grimrock. І далей калупаемся ў нашых падзямельках. Новы ўзровень я планаваў свайму чалавеку тут адразу накідваць, можа быць, на браню, поўнасцю проста ў браню яго закоўваць. Так. Вось, будзе... Усе пункты пайшлі туды, і гэта здароўе яшчэ будзе. І яму яшчэ 4 пункты, і ён будзе ўжо цяжкую браню насіць без ніякіх праблемаў. Нашая рога, яна па сутнасці пакуль займаецца толькі тым, што кідае розныя рэчы з задніх радкоў, і больш нічога ў яе няма. На Destiny 2 яшчэ 1000 адправляецца. Дзякую вялікі, Аргану. Так, мы на завтра патрэбна будзе PlayStation падрыхтаваць, зноў захоп зрабіць, не забыцца. Слухайце, з магам нешта складана. Я думаю закінуць яму зараз увогненую магію. Ну там бачна, калі заклёны адчыняюцца. Па-па-па-па-пам. У ледзяную магію, можа, давайте 3 пункты. 1, 2, 3 будзе. І у земляную магію яшчэ. Блин, у нас земляной магіі, правда, больш было. Ну ладно, памылка і памылка. На Death Stranding 2 яшчэ 1000 адправляецца. Дзякую вялікі. Гуляем заўтра ў Death Stranding. Гэта без пытанняў. Можа быць, што-небудзь закінуць туды яшчэ на той бок. Давайте гэтыя маяткі кінем туды. Няхай яны ляжаць. Я не думаю, што я буду імі карыстацца. Яны не вельмі прям нейкая штука. Во, вось. Няхай маяткі там застаюцца. Мы так дзюрку закрыем. Дзе я? Ідзем далей. Ідзем на 3-й ўзровень гэтага ўсяго вар'яцтва. Трэба Барыса крикаць будзем у душ сама ганяць. Ну... давайте з таго, што Death Stranding 2 у нас пройдзены, так, і мы па сутнасці будзем просто працягваць, што мы там рабілі, так, то калі ласка, накідваеце, чым будзем займацца, таму што, як бы я кажу, гульня як бы пройдзеная, у нас, канешне, хапае дадатковага контенту, Death Stranding 2 здаравенны, яшчэ хапае чаго мелкага парабіць, але ідэйкі патрэбныя. Вось і Барыс. Вось. Карацей, заўтра на стрыме падрыхтуйце вашыя пажаданні, не зараз іх накідайце, я іх усё роўна забуду, у мяне памяць кароткая, каточка глядзець. Яго ж дадалі, так, яго ж дадалі ў ПК-версіі, ён зараз і ў PlayStation-версіі таксама ёсць, так. Пойдзем каточка глядзець, гэта абавязкова. Это без варыянтаў, гэта без пытанняў. Вось. Это я спусціўся ніжэй на 3-й ўзровень. А тут паходзін няма. Ну, вы памятаеце правіла. Там, дзе паходні няма, трэба ўтыркнуць. Там, дзе яна ёсць, трэба заткнуць. Так. Нешта мне падказвае, што гэта дакладна пазл, 100% чат.
Тільки я не чую, каб нешта адчынялася. А там надпісаў ніякіх няма? Дзесьці якія тлумачаць, як гэта працуе? Во, надпіс нейкі. Адзінокі слуп святла стаіць уначы. Ой. То бок, па сутнасці, мне патрэбна ў цэнтр проста перасунуць усе паходні, і нармальна. Вось так, правильно? Яшчэ адзін ёсць, вось за чаго я не заўважыў. Во, лётаючая пачвара. Так, б'ем усім, што ёсць. Гульня у нас дакладна вылетае са спісу, 5 галасоў за тое, каб яе выкінуць, 1 каб вярнуць, 2 каб вярнуць у спіс, гэтага дакладна недастаткова. Вось таму у нас Mass Effect 1 за героя адправіўся ў нас. Так, яшчэ одна бомба, вы паглядзіце. Колькі іх тут? Это ледяная бомба, добра, давайте, няхай захаваецца. Можа яшчэ якая сакрэтачка, можа сцяну якую тыркнуць. Каменчик, дзе адышэчы, нешта такое. Халера. Там стрела прилетела просто мне ў лыч. Опа. Там лучник, там лучник. Зразумеў. Я думаю, мы раней абыдзем і яго прыб'ем дзесьці тут. Вось он, кляты лучник. Ё-моё. Давайте. Хаваемся сюды. Каб лучнику прамога варыянта пастраляць па нам не было. Да і што я ўсё не трапляю? Во. А боже, а яшчэ там. Она прыбегла. Так. І энергія ўжо скончылася на ману. Не, без законаў зараз будзем просто дабіваць. Так, яшчэ один гатовы. Блин, спрытно ён, кабзда. Ау. Ёсць. Усё, далі рады. А стрэл з яго і лука не будзе? Мне просто з лука і стрэла было б прям цудоўна, мне падаецца, дзяўчынцы даць. І ўглеб паглядзець, што вам новага дадалі. Ну, паглядзім, так. Яна, як і Metal Gear 5, яна будзе абнаўляцца, будзе дадавацца розныя штукі. Па мелкаму. Нічога такого крытычнага, прям надзвычайнага, але пакрысе. Дадатковыя квесты, якія там будуць, пакуль вандроўка і паляўнічага на прывідаў не даб'ем, буду закідваць дайсы. Вандроўнікі паляўнічы на прывідаў. Вандроўнік, нагадай, гэта які? Гэта той, якія там браты гэтыя, альбо хто? Мне б яшчэ хацелася музыку бы сабраць. Ну, музыка даеш новыя трэкі, я бы хацеў музыка патусіць яшчэ. Ну, мне асабіста цікава. Але зноў жа, гэта музыку, якую я здабуду, і калі я заб'ю, ну, тыпу такое сабе. Вось, паляўнічы на прывідаў, мы ж, дарэчы, яго пачыналі там рабіць нешта такое. Што гэта? Я чук, ну... во, адчынілася. Сюрікены? Ні халер сабе. Прям ужо і сюрікены. Там ніндзя у нас можна просто прям сабраць. Опа, яшчэ кнопачка. Во, і адсюль можна кінуць удала прадмет. Каб закрыць вось гэта. Можем яшчэ тут падабраць. Во, сакрэтачка, ну вы паглядзіце. Усё, у нас ёсць лук і стрэлы. Ну што тады? Мы вось так яе снараджаем, будзем страляцца? Альбо я не ўпэўнены. Ну, стрэлу хутчэй за ўсё патрэбна ў іншую руку даць. Колькі атрымліваецца пашкоджанняў? 16 і 4 яшчэ гэтыя стрэлы дадаюць. Давайте тады... Я зараз ёй накідаю, я якраз ўзровень. Я ёй на зброю вось гэтую накідаю. Я ў яе спрытнасць вырасце. Таго, якога патрэбна ўвесь час дамоў да сына прыносіць. Ну то і смешны, так.
Які збігає з хати. Зрозумів. З'являється пінгвін, ну. Так, синоносні ми вертаємо. Ну, я зрозумів вже. Це згублений наш. А може вниз провалиться, давайте? Давайте уровень подымем и вниз провалимся. Так, один уровень у Бэш, то бок как бы новая здольность з'явилася у Тенчик. І зараз пойдем у броню повністю. Тенчик повністю буде заковуватися у броню, ми розгоним її, ну, реально, у самые такие латы будем пронать. Тому що у Тенчик, по сутності, гігантська просто колька здоров'я, з того, що вона Мінотавр. Ось, і вона може просто навалять. Так, тут у нас, що у гэтага адбываецца? Так, это у нас по алхімії наборы. Во, я хотел сабе нейкую магію зямлі разогнать, так? По-моему, на магію зямлі у меня больше за ўсё. В облака отруты. Просто на холеру мне в облака отруты, калі мне сустракаюцца шкелеты, блин, и грибы, поход что. Так, ледяные кинжалы, щит. Але, блин, ён там 13 патрабуе. Болт. Не ведаю я. Может быть, просто взять и кинуть у огненную магию и вот такое. Мне прям сумневы. Давайте прям специализация на усім одразу. Майстер робить усё, не умее нічога одразу. На Darkest Dungeon направляется 1000. Дякую великий мої базірські вітанки. Не, почекайте, віталюся уже. Віталюся. Подається віталюся. Магія поветраная. Глядите, за того, як працує система мага, я могу, по сутності, сам набрати собі тут заклон. Не отрималося. Ой. Теоретично я могу натыркать себе заклон. И мне память подсказывает, ось... Не то. Тут 4 элементы. Огонь, вода, по-моему, земля. И что у нас там? Поветра. Не, вот это поветра. И вот это вода справа снизу. То бок, по сутности, я могу по элементам, когда я ждаю себе фаербол, то мне потребно, по-моему, вот так. Не? Не. Блин, я фаербол ждаю себе тримать. На Darkest Dungeon отправляется еще 1000. Дякую велике. Походня амаль. Усё. Идем далее. Тут потрібний ключик. Ключика я не бачу. Не, у нас ключа нема. Добре, придется здобувати. Так, тут докладно пазл. Давайте заховаемся. Это пазл может быть смертельным. На Баннерлорд отправляется 1000. Дякую велике. Дякую великим, Борис Геннадьевич. Так, отчинилася, вышли гэтые. Стрельнули. Мне кажется, не кажется только, что стрелы кончаются. Типа, что яны прям зовсім кончаются. О-оу. Меня затиснули тут. Меня тут так забьют. Кинжальчики. Так. Один персонаж помер. Нас тут вельми затиснули. Это вельми дрянно. Минус 2 яшчэ персонажа. Как обзда. Мне потрібно не дати собі упаску зловити усяк зараз. Ой, з двох боків б'ють, як це жесть. Все, один чаровник застався. Гейм-овер. Напевно, увесь Баннерлорд пройшов. Насамрэч, не. Я пераначаў гульню 2 рази. Ось, і я вже, в принципі, як би зрозумів, у мене от, ожидання туди по краху, може бути, почати моди ставити, але я з модами, я ще, мені подається, не до кінця нагуляв все оригінал, ну, типу, мені ще є що там поробити. Ось, у мене, я зараз гуляю за вікінгів, і ношуся на корабликах, нападаю, там розвиваюся. Ось таке роблю. На 112 оператор отправляется 1000. Я перепочинав гульню за того, что я набыл дополнение. Ось, а дополнение потребує... Блин, он прошел просто мимо меня. Почекайте-ка. Я могу ось так зробити. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, знову затиснули.
Тэрмінова выбіраемся адсюль, таму што гэта па сутнасці пастка. Чародзей помер. Нас зараз збоку б'ють. Так. Так. Ёсць. Галоўнае не заставацца ў пасцы, вось гэта самая праблема. Тыпу, калі просто апынаешся, цябе з двух бакоў закрываюць, гэта ж жэсць. Так. Мінус тэншык. Я не памятаю, як адраджаць, па-моему, мне крышталік для гэтага якраз таки патрэбны. Але адраджаць дакладна магчыма. Может быть, просто вернемся на папярэдні паверх? Вось, давайте за дзяўчынку мы зараз... давай дзіду табе, путенька. Оп, далі рады. Але ледь-ледь. Вельмі дрэнна далі рады, насамрэч. Так, я бачу стрэлы. Ёсць. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як жа дрэнна. Так. Зараз у нас мінус 2 персонажа. Трэба гэтым нешта рабіць. І назад не вярнуцца, так? А крышталіка не будзе? Крышталік выйдзе пагуляць? Давайте не будем так рабіць. Тут шмат чаго, але реально просто 2 персонажа засталося. Пум-пум-пум. Яшчэ стрэлы. Яшчэ ключик. Ключик это карысна. Просто бойку одну мы не вытрымаем. Яшчэ одна бойка нам кажу, да. Ну, гэта прям бойка не разглядаецца як варыянт. Дарэчы, можа быць. Во. Просто можа просто быць страла, якую я ураніў дзесьці, ну, калі атакаваў і не заўважыў, куды яна падзелася. Мінус паходня, можна сказаць. Дарэчы, а паходня-то як гарэла, то у нас жа... у нас мёртвыя гэты самыя чарадзей, але паходня ў яго ёсць. Чакайце, як гэта працуе? Я магу, тыпу, адпачыць проста? Яны адрэгеняць? Не, яны не адрэгеняць. Не працуе гэта так. Мне патрэбна знайсці рэальна... Нейкі рычажок дёрнуў. Чаму я быццам бы чую нешта? Так. Лячэнне. Это у нас до чародзея пойдзе. Да крышталіка трэба вяртацца, чат. Ідзем назад, прямо на папярэдні паверх. Вяртаемся да крышталіка. І там адраджаем іх усіх. Так, а дзе ён быў? Направо, вось так, карацей. Ідзем. Сюды. Ідзем да крышталіка. Тут я скарот сабе рабіў раней. Так, не тут, а вось тут. Далёка ж, блин. Вось он крышталік, апошні крышталік, які мы бачылі. Все, адрадзіліся. Так, мы вярнуліся, мы адыграемся зараз яшчэ. Адзінае, што, па-мойму, калі памірае персанаж, ты не можаш усё лячэнне, якое, ну, весь досвед, які ён мог атрымаць, ён не атрымлівае. То бок, па сутнасці, забойства, якія адбываюцца, пакуль персанаж мёртвы, яны не ідуць яму ў залік. Што трошкі шкада, але мы можам гэта... Я гатовы на гэтую ахвяру.
Так, я не заблукал? Я заблукал. Не туди. Прям назад. Зараз гуляю за привітом. Нормально, нормально, вже привід Мінотавру, ён так само моцны. Ён нам рэчы носіць. Чародзей у нас увогуле паходню трымаў, я не ведаў, што гэта так працуе, то бок, па сутнасці, мёртвы персонаж можа ўсё яшчэ святло даваць. Мёртвыя не рэгенеруюць, ну нейкім чынам так. Дзіўна, конечно. Так, гэта у нас зачынена, добра. Вось наш абысці як можна, добра. Можна яшчэ праваліцца ўніз на ўзровень і паспрабаваць паглядзець, што там. Давайте так і зробім. Зараз захаваемся і... Не то, вось. 1, 2, 3 нашыя. Ну што, кладзем вось гэты шчыт. Вось сюды. Паляцелі ўніз. Опанькі. Так. Давай, шкелет, помирай. Мы приземлились на голову. Слимачки, якія нам уже не вельмі пагроза. Давай, слимачок, иди сюда. Ось, бачите? Мы их разносим. Так. Где тут? Так, есть рычаг нейкі. Это мы на нижние архивы. 4-й поверх. Можа быть, мы зараз здрэнна зрабілі, што соскокнули ўніз, таму што вяртання можа не быць. Як вы бачыце, мы праваліліся і ўсё, і мы на гэтым паверсе будзем, пакуль мы не знойдзем шлях назад. Угу. Это телепорт, по сутности. Я так думаю, что нас назад вернет, так? Где я? А, гэта вось ажно сюды вярнула. Нам прыйдзецца яшчэ раз соскокнуць уніз. Таму што ў мяне ёсць ідэйка. Там, мне падаецца, яшчэ штосьці можна было зрабіць. Так, захавацца. І... А, не, давайте просто полетим. Живые, живые. Не проблема. Портал вырубаем. І праверым яшчэ, што тут. Яшчэ один чэрап. Навошта чэрапы? Типа яны ёсць? Ну я імі магу, конечно же, скідацца. Просто я гэта самае, больш чэрапоў для трона чэрапоў, вось гэта ўсё мне патрэбна. Давайте знойдзем атрутнага слімака і прыкладзем до нашых нябожчыкаў. Яны ўжо не нябожчыкі, цішэй, цішэй, усё, хопіць. То зараз мы іх пахаваем спецыяльна, каб праверыць. Так, вось гэта паходня нам нават не патрэбная, няхай ляжыць. Давайте, можа, пачнём, бо здароўя ўжо ніякага. Камусьці. Цікава, чаму. Здаецца, тут, калі падаеш, можна яшчэ нагу зламаць. Не ўпэўнены. Яшчэ сюжэт. Не ўпэўнены. Можа быць, гэта ў другой частцы ёсць. Другую частку я не гуляў, мне складана патлумачыць. Так. Я не магу чуць цябе, але я ведаю, што ты чуеш мяне. Я спрабаваў размаўляць з іншымі людзьмі, якія былі перад табою тут. Яны былі злачынцамі, але я адчуваю, што табе я магу давяраць. Нейкае хто не размаўляе з намі ў нашых марах і кажа, што сустрэне нас унізе. Блізка да выхада. Цудоўна, так? Нешта даверу няма ніякага мне. Так, нічога няма? Цішыня. Ворагаў не чутно. Я чую крышталь. Чуеце? Такі ціхі гул. О, нататачка яшчэ. Нататка. Я дрэнна спаў апошнім часам. У маіх марах ёсць эха, якое такое слабое, каб пачуць. Мне цікава, што яна спрабуе мне паведаць.
Это вось гэтае рэха, якое мы зараз чулі. Так, крышталік. Ну, я то бок крыху да крышталіка не дайшоў. Там нешта ляжыць на іншым баку. Але пераскочыць я ўсё роўна не... Халера! Так. Трэба з заклёнамі нешта рабіць. Так, пачакайце-ка. Заклён. У мяне ёсць, можа быць, нейкі заклён. Так. Які я ведаю яшчэ. У мяне пакуль вогненны гэты ёсць. Так, давайте паспробуем пакаставаць. Магія зямлі не хапае трэцяга. То бок, калі вось так мы зробім, ні халеры не... Ось. Мы недастаткова скіловыя, каб каставаць такі заклён. Вось такі заклён. О, ледзяныя шыпы. Чмурыць. Так, ледзяная магія ёсць, яна адкрылася. Усё, зразумеў, мне патрэбна абавязкова спрабаваць іх. Не хапае энергія. Ледзяныя шыпы там, карацей, вылецелі. Трэба іх паспрабаваць будзе на ворагах. Паходні забіраем сабе. А чаму тут... вось ты дзе. Так. Не хапае энергії. Ёй дадзім кінжачкі кідаць. Пакуль я тут вырашаю. Што цікава, калі становяцца заклёны ўсё больш складанымі, па сутнасці вы не абмежаваны ў хуткасці каста. О, блин, атруту. Я паклаў атруту. Атрута тут доўга працуе, прям доўга. Это реальная павольная пагроза. Так, мне патрэбна навучыцца антивенам. Одна фласка і один кейв-нетл. Так. Так. Вось так. Блин, не тое. Так. Мне патрэбна вось так зрабіць. Вось так зрабіць. І вось так зрабіць. Так. Одна фласка. Блин, яка... Што? Я тупы. Мне казалася прям падрабязна гэты рэцэпты. Так, там у нас тэнчык памірае. Ратуем тэнчык хутчэй. Одна фласка і один кейв-нетл. Вось так. Забралі. Перадаем Мінатаўру. Тэнчык выпівай. Усё. Гатова. А шкляночка нікуды не падзелася. Шкляночка з намі застаецца. Так, мы давайте яшчэ. Што мне патрэбна для... Ага, тарбіт. Вось гэтую штуку зрабіць, правильно? Зробім зараз шкляночку здароўя. І яе дадзім тэнчык таксама. Оп, поўнае здароўе. Чмурэнна. Шкляночку аддавай. Мы потым вырашым. Я нават, можа, вось так зраблю. Тыпу, я пакладу ўсё. Няхай яно ляжыць. Яно ж кантэйнер працуе. Так, глядзіце. І потым, калі што, я прям адтуль дастану. О, вось так можна яшчэ. Во, і гэта будзе просто яно ў мяне тут є кантэйнер для алхіміі. Усё. Рэцэпты, можа, для алхіміі, якія яшчэ ёсць, а я просто іх не ведаю. Можна, конечно, заўсёды скарыстацца вікі, якая табе ўсё раскажа, але, ну, камон, для чаго мы гуляем тады? Так. І няхай нагадвалка гэтая тут і застанецца. Кішэньца у нас. Можа, час паесці? Час паесці, мне падаецца. Гэта з'едзім. Вось гэта мяса з'едзім. І ты... Пакуль што з ежай праблем няма, але я кажу, гэта не назаўсёды. У пэўныя моманты гэта будзе прям беда. Там парталы ці тэлепартуючыся парталы, каб вы разумелі. Хоць адна гуня, дзе бутэлькі не з'едаеш разам з зелем. Так. Тут насамрэч такая прям вельмі класічная ў гэтым сэнсе. Так, бачыце, яно па колу ідуць яны тут. І, о, каменчык бачна. Можа каменчыкам скарыстацца неяк? Можна, конечно, скокнуць у дзюрку, альбо можна бегаць і гэта самае, просто паспяваць, спрабаваць. Опс. Так, я не зразумеў. Што адбываецца?
Трэба камень... Все, зразумеў, мне вось тут каменчик то и спотребится. Давайте возьмем каменчик. Кинжальчиков шкада. Хотя не, навошта каменчик? Вось гэты кинжальчик, ён ні аб чым. Усё. Так, глядзіце. А, ён кинжальчик гэта тэлепартуе. А куды ён яго тэлепартуе? Ён да мяне яго тэлепартуе? Блин, кинжальчик то тэлепартаваўся разам са мною, то. Добра, а што я магу зрабіць? Я магу, конечно, забегчы і просто праваліцца ўніз. Можа быць, куды-небудзь яшчэ я не праверыў. А, не, падаецца, я ўсё праверыў на гэтым, ну, што куды мог пайсці, трэба праз гэты пазл праходзіць. Я захаваўся, не ведаю, перазахаваюся. Давайте разбегу просто ў дзюрку гэту скокнем. Просто можа быць праход зверху, ён насамрэч ідзе праз праход знізу. Типу, каб пайсці наперад, трэба ўпасць уніз, каб потым трапіць уверх. Як вы разумееце, лагічна. Пачакайце-ка, а стрэлы я... А дзе мае стрэлы? Усе. Я падзяваў дзесьці ўсе свае стрэлы. Давайте пакуль на дзіду перайдзем. Таму што навошта мне гэта, калі мне стрэл няма. Мы кінжачкамі будзем карыстацца. Так, і вось на гэтую хрень мы пакладзем што-небудзь. Паходні у нас іх шмат. Я, можа, пашкадую, але у мага дакладна быў заклён, які выклікае святло. То бок, па сутнасці, праблема святла як бы вырашаецца роўна ў той момант, калі ты вывучаеш заклён святла. Я памятаю, я яго сам натыркаў. Так, не вось так. Не? Я просто буду эксперыментаваць, па сутнасці, зараз. Што калі ён праз ваду? Вада, паветра і вось так. Не? Это нават неправільна заклёны. Не? Просто вось гэта цэнтр, гэта чыстая аркана. Вось так. Не? Вось так? О! У недастаткова скіловы, каб зрабіць гэты заклён, і ўся мана уляцела. То бок заклён быў правільны. Просто што не той. Так, портал там знік. Ага, і гэта вяртае наверх. А, пачакайце-ка, а што калі я упаду ўніз? А, і вось я траплю вось у гэтыя калідоры. Зразумеў. Зразумеў. Гэта я, дарэчы... А, не, гэта 4-й паверх, так? Щось я заблутаў усё. Ладно. Як мне туды трапіць? Ладно, давайте, можа, портал... А, калі я націснуў, можа быць, штосьці змянілася зверху. Я не падумаў. Угу. Коридор злева, мне падаецца, адчынены, не? Что я не поспею туды ніяк. О, я придумал. Там есть кнопочка нейкая. Я зараз это зраблю. Я возьму походню и... Оп. И кину я его туды. Опаньки. И все. И зараз можно у центра наступать. И спокойненько себе робить, что пожидается. Так. Ага, и тут зачиняется вот это. Добро. Походим, покуль покинем. Будем ходить тут. О, яшчэ бомба. Блин, не халера себе набраліся рознага, каб пакідаць. Закрытая брама. А тут у нас зноў яшчэ сцены. Сцены і сцены. Ну что, тады кладем назад? Мне, па сутнасці, можна хутка прайсці ў гэта самае. Вось так у цэнтр. Ага. Мне в любом выпадку патрэбна кінуць прадмет нейкі. Зноў яшчэ адна паходня пойдзе ў расход. Вось, гэты праход за мной зачыняецца адразу. Это шлях у адзін канец.
Зато я себе скорот очинил. Опаньки. Ладно. А ці я стрэлы мог падзець? Вы памятаеце, дзе я страляўся? Я дакладна ж дзесьці страляўся і неяк... Унізе, можа, я якраз таки страляўся. Давайте-ка. Давайте-ка скупнем ка ўніз. Альбо не, альбо я не тут змагаўся. А дзе змагаўся, што я прадзябаў стрэлы-то? Яны ж просто, по-моему, вяртаюцца, іх усе можна вярнуць у інвентар. Просто я іх згубіў дзесьці. Ладно. Идем. Идем у темру. Так, за этот проход у нас уже зараз адчынены. Я пакуль новага открывать нічога не буду. Павучки вылезуць ці не? Варта мне клапаціцца за гэта ці не? Зараз я, можа, якіх павукоў разлую. О, абвал нават нейкі. То бок калідор тут быў, але абваліўся. Шкада. Гук скока нагадвае прынцып пенсіі. Ну, стары такі, дзядоўскі. Прынц пенсіі. Трошки ёсць. Ты пра арыгінальнага, так? Якога мы гулялі. Хотя там, блин, шире я гукаў не запомнил. Я памятаю, про что я помирал, не памятаю гукаў. Так, почекайте-ка. А я тут упаду. Ага, зразумеў. І гэта вось мы тут прыземліліся. Ок. Это маль один там гук. Ладно, ладно. Так, можна пазбаўляцца ад гэтай паходні таксама. Дарэчы, не, вось ад яе мы пазбаўляцца не будзем. Мы яе пакладзем, гэта амаль спаленая, так. Вось гэтую паходню мы возьмем якраз таки на замену, а вось гэту спаленую пакладзем. Наконт пакладзем спаленую. Вось так. Зробім бліжэй да сябе. Я так гляджу, як апацамі добра падзенне амартызую. Насамрэч так, астатнія атрымліваюць капсда, мне падаецца, насамрэч пашкоджанне ад падзення фіксаванае, нешта мне падказвае. Так. Добра, варыянтаў не застаецца. Адзіны варыянт, які у нас ёсць. Не, вось гэтую штуку так пакладзем. Блин, отрутили все ж таки. Поспела пачвара отруціць нас. Ну, робім тады... Просто яд пройдзе вельмі не хутка. Прям вельмі не хутка. І хутчэй заб'е, яна... Ну, хутчэй, чым рэгенерацыя павінна працаваць, наколькі памятаю. Таму чым раней мы зробім лячэнне ад яду, тым лепей. Вось так, вось так. Мы яго аддадзім нашаму чэлу і вып'ем. Усё, і назад вяртаем усе гэтай шклянкі, бутэлькі. А што калі я зраблю мікс? Мне цікава. Давайте трошки паэксперыментуем. Не, это не працуе. Блин, нормально тут разгалініванне так. Ладно, пакуль тое, што адкрыта будзем даследаваць у першую чаргу. Так, это вяртанне назад было бы, калі бы тут не было обвалу. Я чую, там нечто вошкается. Давайте спать. Перед этими дверыма и поспим. Я не думаю, что у них есть здольность отчинить этой двери. Ну что там? Пожухно! Я не упомнил, что я тут ожидаю вести. Так, вы бачили?
Мы будем по крысе, то бок я буду открывать літаральна вось для того, каб забіць аднаго і закрывацца. Так. Огнемет там, ну кабзда там павукоў. Арахнафобія просто арахнафобы пакутуюць. Добра, што яны недальнабойныя. Калі ласка, без атруты. Атруцілі. Халера. Я зараз паспрабую праспацца просто. Давайте паспрабуем праспацца. Может быть, регенерация пассивная перадолия гэта атруту. Вітаю деда Максима, вітаю усіх рейдераў. Паспрабуем праспаць скрозь эту атруту, таму што гэта жесть. Яна, по-моему, скончваецца. Што она капец якая доўгая. Ну, нешта я не бачу нейкага эфекту. Давайте паядзім тады. Вітаю усіх рейдераў. Чым мы зараз займаемся? Гэта праходзім Legend of Grimrock. Гэта, па сутнасці, данжн-кроулер такі, зроблены пад класічныя данжн-кроулеры партыйныя. Але з дадаткамі як бы сучасных механік. Тут можна цікава натыркаць розныя інтэракцыі, ёсць шматлікія загадкі і божухна. Усё, закрывайся. Не-не-не, так, робім сабе зелле супраць яду і нахрен іх. Так, хутчэй, зрабіць зелле, аддаць тэнчык выпівай. Так, тэнчык у парадку, для чалавека зараз таксама зробім. Здзюбалі. Так. У нас мы літаральна супраць ядаў зараз усё павыпіваем. Так, добра, адпраўляем назад пакуль. Можа быць яшчэ раз атруціцца, але зараз зноў сон, таму што гэта жесть пакой. Можна на яго дзверы апусціць? На жаль, не. На жаль, гэта так не працуе. Дальнабойныя павукі, ну, і маглі бы плівацца. Добра, што не плююцца. Не, значит, прасцей за гэта. Давай, ідзі сюды. Ён апошні тут, так што, ў прынцыпе, пагрозы няма. Давай. Трэба было заклён падрыхтаваць адразу, каб не каставаць яго зараз. Я кажу, там, тыпу, чым складаней больш заклёна, вы реально перад бойкай жадаеце падрыхтаваць сабе заклён пэўны і з ім падрыхтаваным бегаць. Так, новы ўзровень. Я жадаў усё ў броню кідаць, правильно, каб цяжкая броня можна было насіць і без усялякіх штрафаў. Во, усё. Ён можа насіць цяжкую броню без штрафаў. Я гэта адпраўлю якраз такі яму. Вось так. А лёгкую броню дадзім. Не, ўсё яшчэ пакуль нармальна не носіцца, так. Просто я жадаю ухіленне падвысіць зараз нашим ваярам. Так, ну, чалавек у выніку можа насіць броню, цяжкую нават, і яму нішто не будзе перашкаджаць, спакойненька носіцца. Кайфы. Добра. Я не ведаю, тут яйкі гэтыя дрэнна я раблю, што іх разбіваю, ці не? Ну, я думаю, што добра раблю. Зараз яны выбухнуць і заб'юць мяне. Гнездо яны тут развілі сабе. Меч, вы паглядзіце, сапраўдны меч, нават не мачэта нейкая. Во, зараз у нас чалавеча будзе накідваць. Усё, у нас фронтлайн у нас ужо падсабраны. І ключик нават ёсць. Зноў майткі, якія я не ведаю, куды мне прыткнуць ужо. Майткі можна просто выкидывать, насамрэч. Яны просто не спатрэбяцца. Яшчэ корань нейкі. Для чаго ён? Так, у бойках, у месцах, дзе былі вялікія бойкі. Давайте паспрабуем яго... Што гэта? Зелля. Энергія. Зразумеў. Не, пакуль нам гэта не патрэбна. Складываем усё назад. Что это у нас? Еще одни маятки? Не, уже полепей. Так. Блин. Чему так дрэнна, Просто ухиление минус 8, это ну такое. І мне до нового ўзроўня, далёка яму до нового ўзроўня. Дарэчы, не шмат.
Тэарэтычна ён можа дабрацца до новага ўзроўня, ну тэнчык можа дабрацца до новага ўзроўня і будзе ўжо мінус штраф на лёгкую зброю. Давайте цяжкія шлем гэта здымем хаця бы. Пусть так будзе. Тэарэтычна можна ўдарыць, зачыніць дзверы. Вось гэта варыянт. Я думаў ім скарыстацца, просто ён душны і доўгі. Але з іншага боку я столькі зелляў на зняцце атруты патраціў, што я зараз сумнеюся, што гэта была добрая ідэя. Тут нічога няма, ніякіх картачак. Што тут напісана? Я патрабую ахвяру. Ага. Ахвяру ён патрабуе. Дзе мы? Это вяртанне назад, так? Добра. Зараз разберемся, якую там ахвяру ему давать. У меня есть просто идея. Карацей, ён жадае ахвяру, а ён же не дакладняе, якую ахвяру, так? Я могу кавалак мяса туды кинуть просто. Правильно? Правильно, я могу кавалак мяса туда просто кинуть. Захаваем. Так, где там кнопочка? Ага. А як я туды ахвяру кину табе, калі у тебе закрытыя гэтыя дзверы? Я, конечно, не супраць. Вось так? І ўсё. Ну, типу, з'явіліся штукі. Нагавіцы яшчэ. Якія такія сабе. Ну так, такія сабе. Але ключик это важней. Пачакайце-ка. І кавалак мяса з'явіўся. А што я магу яшчэ ахвяраваць? Кінжальчик? Опаньки. Рукавички. Дают сопротивление. Давайте нашему Минотавру рукавички тепленькие будет, как не мерз. Яким домкам отправляется 1000. Дякую, великий мегапозерский. Так, добра. Кинжальчик вернулся так само. То бок, по сутнасці, я не абмежаваны. Тым, што то, што я закіну, яно ўсё вернецца. Так. Мне патрэбна тады, давайте шукаць. Давайте майткі гэтай закінем. Или просто вернуться, так? Что яшчэ можна ахвяраваць? Можа, скрутачак які бескарысныя? Нататачку. Што, мне падаецца, якая ахвяра? Такі результат? Не? Не. Ну так, просто скрутачак як ёсць. Давайте, гэта навучанне па сутнасці, гэтай скруткі нам не патрэбна. Так, што яшчэ можна закінуць? Я позакидываю мясо, давайте... Не. Я упэўнены, тут патрэбна будзе кінуць нейкую прям крутую штуку. Давайте лук. Не, ён вярнуўся. Стрэлы? Просто стрэлы, напрыклад, мне патрэбны. Не, не той. Ладно, ну падаецца ўсё, я паспрабаваў. У меня есть 2 ключика, можно патрыкаць іх. Па-нямецку не працуе. Не-не-не. Ёсць толькі беларуская, ангельская і, ну, лацінка яшчэ асобна, але не на... лацінка, па-моему, не на ўсе каманды. Лацінка не папулярнасцю не карыстаецца. У карыстанні сваім. Хаця я дадаю ўсё роўна, просто таму, што магу. Мне не складана. Павучкоў не чую. Добра. Тут рыча... Тут паходні нейкая ёсць. Зараз тая ж самая халера будзе. Патрэбна будзе цэнтральны слуп неяк асвятліць, правильно? Давайте. Раз. А, тут зараз давайте адваротнае паспрабуем. Во. Нешта спрацавала. Тыя дзверы адчыніліся. Добра. А гэта, паходні, мы з сабой забяром. Так. Па-па-па-па-пам. Ці варта нам падаць уніз? Гэта даволі хуткі шлях назад будзе.
По ідеї. Ну тут наперед не просунуться в любым выпадку, так что можно не заморочиваться. Альбо можно будет просунуться. Зараз поспробуем. Так, почекайте-ка. А что тут тогда закрывалось, открывалось? Ага. Тогда двери это закрываются. И з'является этот проход. Давайте-ка, ну-ка, униз. Так, это вертае нас назад туды, куда я и думал. Мы зараз зверху. Вернулись праз портал. Ага, мне придется повторить свои пригоды. Блин. Так. Эту походню мы можем забирать. О, я тут корень пропустил. Так, корень иди сюда. Что это? Плашчик. Пригожий плашчик. На 4 ухілення на 1 гэтага самага декстеріті. Ну, гэта у нас дакладна дзяўчыне ідзе. Дзяўчына у нас будзе ў плашчы. Добра. Ну, по красе даем рада. Так, где я зараз? Мне патрэбна неяк вярнуцца назад. В ідэале, конечно, было бы скарот сабе знайсці нейкі. Пачыніць вось гэтую хрень. Ладно, тут каменчик неякі не тыркнуть. Аваны нейкі. Не бачу. Блин, і гэта мне ўсё абыходзіць тады. Ну ладно. Абыходзіць, дык абыходзіць. А, тут не, нормально. Тут не так, насамрэч не так шмат абыходзіць, калі ўжо ўсё адчынена. Это ўсяго вось. І вось яно я абышоў, ніякай трагедыі. Вось яно у тым же самым пакою. Ну, вось на гэтую каманду, по-моему, і няма якраз такі лацінкі. Опанькі. Так. Блин, атруту поспел, а? Ну, пошний момент, який подлючий, а? Так. Ну, Тенчик, тебе придется потриматься, тому что гэта лухта нейкая. Мне мало коронёў. Тенчик, ты трымайся, карацей. Будешь это самое под атрутой бегать покуль. Ну, зараз 116 здоровья, уже 114. Максимальных запаса здоровья уже неяк плюс-минус. Так, наша лучница. Хуткі кидок, давайте вот так. Няхай будзе гэта. И, может быть, зараз перейдем на гэты самы, на стрелы далей. О, блин, яшчэ один где. Ну давай, помирай. Левел ап. Тенчик помирает, тенчик помирает. Так. Оп. Выпили. Так, добре, тенчик трымаецца. Забрать шкляночку. Шкляночки нам потребные. Низ, хвост, там няма пакуль. Калі ж дайце, могу хоць зараз дадаць. Зараз хутенько і зробім. Так, тенчик. Броня я хотел. Так, я хотел полностью в броню увести. Вось. Одного пункта не хапае, тады можна будзе гэта самае. Сабе спецыялізацыю на лёгкай броне зрабіць, тады ухіленне падвысіцца. Цивилизация 1. Так, глядзіце, які нюанс. Цивилизация 1, яе не было сёння з раніцы, напрыклад. Вы маглі гэтага не чакаць?
Так, пачакайце. А што мне, блин, зрабіць? Давайте адпачываць, няхай спяць. Альбо паходнім патару прыбраць. Давайте зараз пакуль закрыем праходы, каб яны не сунуліся далей. Я адправлю наших персонажаў на адпачынак. Потому что атрута зжирае, у нас антыдотаў не той, каб шмат. Глядзіце. Цывілізацыя першая. Яе не было дагэтуль нават з раніцы, і нават калі мы выкідвалі, яе не было. Справа ў тым, што атрымліваецца так, што цывілізацыя 1 толькі што, літаральна за апошнюю гадзіну стала старэй за паўгады. Толькі што, літаральна, вось, тыпу, вы назіралі, я пра гэта хацеў паразважаць, тыпу, што у нас могуць быць такія нюансы, што вы можете не чакаць, як гэты ніз на вылет можа змяняцца, таму што ён жа дынамічны. Кожны дзень, кожную гадзіну, насамрэч, найбольшая канцэнтрацыя падчас стрыма, вось, будуць дадавацца гульні ў гэты спіс. Вось, і цывілізацыя 1 гэта наступная гульня ў нас на вылет становіцца, і яна вылеціць заўтра. Вось такая вось штука. Таму цікавая такая хрень. Вы будете вяртацца, мы час ад часу будем вяртацца ў не спіс, а наш спіс, ну, як бы чым кайф сістэмы, што яна будзе вяртацца і вяртацца, то бок, ну, кожны дзень могуць дадацца гульні ў спіс галасавання, вось гэтага ў спіс вылета, таму што у нас хапае насамрэч гульні, якія амаль там паўгады, альбо, ну, такія даволі даўно ніхто на іх не закідываў. Кожны дзень, кожную гадзіну скам машына працуе. Ну, неправда, яна не такая скам, яна ўсё ж такі ўлічвае гульні, якія старыя за больш за паўгады, за якія не галасавалі, і такая гульня, ну, можа быць, у любы момант дадасца туды. Я больш за ўсё, мне было цікава, што будзе, калі рэальна ўсе чакаюць, што там пэўны набор гулень будзе заставацца, і потым раптоўна, ведаеце, снайперства, карацей, аукцыён снайпінг адбудзецца аўтаматычны, таму што хтосьці галасаваў літаральна перад самым канцом галасавання, і гэта роўна паўгады назад было, яно бярэ і вось так вось дзіўна сябе паводзіць. Першая цывілізацыя 1991 года сапраўды старэй за паўгады. Не, ну ты ж это, я разумею. Жартики. Ну, гаворка про тое, што яны за яе не галасавалі больш за паўгады. Так, давайте яшчэ сюды паходню тыркну. Не, няма сакрэтачкі. Па сутнасці, ў гэтым месцы я магу усе паходні забраць, і нічога не зменіцца. Так, одна паходня дагарэла поўнасцю. Так, я бессэнсоўна просто нават тыркаць. З сабою забіраем гэтую ўсё. На Hollywood Animal адпраўляецца 9500. Дзякую вялікі, Couch Potato. Той чалавек, што за яе галасаваў, ужо на пенсію выйшаў. Там, дарэчы, прям напісана, гэта Пурбай. Ну, тыпу... Пурбай, ты ўжо на пенсіі? Мы разбіраемся тут. Так, шкляначка з лячэннем. Можна будзе зрабіць сабе зелля. Шчыра, пакуль улятаюць канкрэтна не рознае зелле на лячэнне, а вось... Блин, я амаль прапусціў гэты сюрыкен. О, дарэчы, сюрыкены ж мацней за кінжальчыкі, так? Так, значна мацней. Давайте мы замест гэтага сюрыкены будем кідаць. В прынцыпе, ёй можна вось так snaрадзіцца, яна будзе эфектыўней, мне падаецца. Так, там 14, а там 13. Ну так, мне прасцей ёй толькі аддаваць тады, калі ўжо прям няма чым кінуць. Што гэта кнопачка робіць? Ага, гэта часовая нейкая хрень. Ага, а гэта выпускаюць паука. Давайте от паука позбавимся. Упс. Давай, калі ласка, не атруць. Добра. Узровень у мага нашага. Мне падаецца, нават усе заклёны, якія яму зараз даступны, не адчыніў яшчэ. Так, магія зямлі. У нас ёсць нейкая паветраная магія, якую мы не ведаем, што за яна. Трэба натыркаць яе.
Гуня Hollywood Animal має так. У нас 37 тисяч балів, так. Чому Twitch зацензурив 000 перед номер 3 Goblins? Что? У мяне не зацэнзурыў, калі што, таму глядзі, гэта можа быць твои налады. Ведаеш што, каб крыху паскорыць скарачэнне спісу, можа адразу балы з яе перакінуць, ну няхай на другі котр, каб топ не турбаваць. Глядзі, ты паможам. Так, давайте-ка там перапроверу. Зараз мы про команду казали, так. Там цензура ж выставляецца у вас на наладах можа быць. У мяне стаіць, каб нічога не цэнзурировать, але Twitch вельмі дзіўна, ён не самая прадуманая сістэма для цэнзуры, скажем так. Вось, ён прям не самы прадуманы. Так. Я зараз хутенька пагляджу. Паказаць мае гульні, так? Мы пра яе казалі, так? Дзе мае там каманды? Каманды. Маё. Каб вы разумелі спіс таго, як можна прагаласаваць за маё, там дакладна, там лацінка ёсць, я бачу. Што мы хацелі... Кудысьці ёсць, куды лацінку дадаць? Там вертыкальная палка. Ну, яе трэба зацэнзурыць, я згодны. Нешта лухтаненькае. Пачыніў там Death Stranding 2 адразу на 1000. Не, гэта ж не так працуе. Devil May Cry 100 мільярдаў. Так. Дзе там? Не? Так, маё працуе. Так. Я ўжо панеслася. Вось, хвост. Ну, хвоста вось няма. Давайте я хвост дадам. У нас там няма нічога. Лацінкі няма. Па-па-пам. Залажу. І будзе низ і хвост. Так. Хвост. Низ. Ось я як арыганы ўводзіла, так же самае, і яшчэ ўсё. Лацінка ёсць у каманды хвост і низ, а лацінка даданая. У тебя не блок... У мяне на канале я столькі раз разблакоўваў гэтую фразу пра раку, што, мне падаецца, Twitch ад нас ужо адчапіўся. Так, я нешта заблукаў. Каб ён яшчэ адчапіўся са сваімі прыроламі клятымі, вось тады было бы цудоўна, конечно. Зажылі бы, ух. Ці кнопачка там. Ось она. Блин, докладно, левелап же. Паучки. Ось же холера. 2 паучка зараз бить, і у мяне... Так. Ёсць, далі рада, і нас нават атруцілі толькі тэнчык зноў. Так. З гэтым разбяромся зараз. Дзе мой сюрікен? Дзе мой другі сюрікен? Вось 2. А дзе трэці? Вось, усё, 3 сюрікена ёсць. Можа, ён спужаўся, што 0 і палачка побач стаялі. Можа быць. Але зноў жа, з-за таго, што яно зацэнзурыла толькі ў вас, то гэта хутчэй за ўсё у вас стаіць налады цэнзуры вашай Твіча. Хаця Twitch, шчыра, я не ведаю. Я не тое, каб думаю, што я ведаю, разумею, як працуюць усе фільтры Твіча, яны шалёныя месцамі. Так, давайте пакастуем трошки, паспрабуем ветер. Опа, маланачка. Ёсць заклён новыя. Разабраліся з новым заклёном, я знайшоў яго, ён вельмі просты быў. Так, давайте-ка... Магію зямлі давайте, полностью просто 4 пункты туды укинем.
А, блін, сенсу нема. Давайте тады у спелкрафт, каб маны было больш. Вось. Можа быць, яшчэ варта было бы, каб у Willpower адправілася, каб хутчэй заклёнак аставаліся. Давайте ў спелкрафт адправім, каб проста агулам заклёны хутчэй білі. Так, у нас ёсць адзін заклён, які я магу дакладна карыстаць. Вось, воблака атруты. Ёсць, усё адкрылася. Яно яно яшчэ вісіць. Неблагі заклён. Неблагі заклён. Давайте тут адпачнём, таму што зноў тэнчык у нас у атруце ўся. Вось. Хутка з цябе атрута знікае, тэнчык, я табе скажу. Неяк усё больш трывалае становішся. Блядь, я же тут был. А, не, это новая локация. Зваранные скарабейники. А кто-небудь жадае есть? Так, наши ВРы, яны самые голодные бясконца неяк. Я думаю, гэта неяк звязана тое, што наши ВРы ходзяць у цяжкім даспехе і тое, што яны ваююць шмат, ну то бок шмат пашкоджанняў атрымліваюць. Я думаю, звязана тое, што яны атрымліваюць сабе яшчэ і гэтыя у іх ежа хутчэй, яны галадаюць хутчэй становяцца. Дайце неяк два звязаных факта. Потому что реально файтеры ожидают есть значно частей, чем наш чародей. Хотя чародей по энергии без конца улетает. Так. Есть. А где мои сюрикены-то? Ось они вернулись. Так. Добра. Вось бы яшчэ тэнчык рэгенеравала так хутка, як хацелася б. Так, 2 абароны, гэта даюць 1 абарон. Давайте тэнчык вось эту броню дадзім. А чаму у тэнчык брані менш? А, таму што цяжкую броню не можна насіць, там менш. Блін, я планаваў, што у нас Мінотаўр будзе закаваны ў броню, але я разагнаў булаву сабе вельмі моцна, таму у нас моцна б'е у лыч. Так, это давайте не будем отчинять покуль. Могу ли я имена персонажам зменять? Не могу, на жаль, тому я просто называю тэнчык Мінотаўр у нас. Яна адразу забіла сабе месца Мінотаўра. Калі б я знайшоў, як гэта змяняць, то я бы змяніў, але тут я нешта не бачу такой магчымасці. Можа быць, пры стварэнні персонажаў можна было бы, але гэта толькі пры стварэнні. А я ўзяў ужо падрыхтаваных персонажаў, таму такога не будзе просто. Чекайте, а где у яе сюрикены яе? Я что, сюрикены выкинул просто так? Где яны? Так, чат, где мы змагаліся тут? Где мои сюрикены? А, вось яны, усё, подобрались. 3 сюрикена, блин. Это скарб. Это шанаваць патрэбна. Ну, давай, помирай. Эй, не ты помирай. Минус, это сам, минус тенчик. Ау. Так, треба кришталик шукать. Апошний кришталик где был? Мне падаецца, прям даўно апошні крышталь быў. Может, здесь и наперадзе. Ибо сенс не у сюрикену не тым, каб выкидывать. Ну, амаль. Я не той различивал. Так, это назад шлях. Так, это походу можно забрать. Все просто. Калі походу не торчить, мы ее забираем. Калі она не торчить, мы ее... Калі не торчить, мы ее тыркаем. Накладно некое дивное место. Блин, без фронтлайна страшновато. Тенчик шмат пошкодження у себе утягивала. Давайте загрузим. Мы загрузимся трошки назад. О, блин, я нормально так. Ладно.
Ладно, тут нормальный такі кавалак, насамрэч мяне назад откинуло. Але нічога, дадзім рады. Просто будем осторожней. Блин, знову трутили. Так, яму уже ўзровень, давайте яму знову заклёнах это раскроем. Вось, он у мяне ёсць. Можа быць, зараз замест гэтага сабе адзін вось так і у спелкрафт 3 штукі. Усё яшчэ, у яго ёсць нейкія тыпу 3 заклёны. Нейкія невядомыя абсалютна. Па-па-пам, у спелкрафце. І я ўпэўнены, адзін з іх будзе... Блин, зараз тэнчык памрэ. Давайте адпачынак адразу. Просто адпачынак, спім. Тэнчык будзе змагацца з атрутай, пакуль не пераможа. Просто ў сне. Потому что регенерация мацней, чем... Ой, атрута зменшается, падаецца. Не зменшается, ни холера. Давай, регенеруй. Прям складана, атруты шмат. Усё, знікла. Просто зараз, пакуль не будзе поўным здароўем, мы не суемся. Атрута твой фетиш. Падалося, блин, что напердзе, што вораг, а там паходня, насамрэч. Месца для паходні. Блин. Я здесь и сюрикен выкинул. Я выкинул сюрикен и не подобрал. Это часу бывает. Так. Можно вернуться назад, коли ласка? И назад не вернуться. Минус сюрикены действия. Давайте закрутимся просто. Это худшее будет, чем тупить. Я просто спяшаюся, ну, типу, уже зроблений якби кавалок, того, що мені ніяк напружуватися. А в виніку гульня мене підставляє трошки. Вось. Проверять пасля кожнай бойцы, што у нас дакладна ёсць сюрикены. Так, і захаваемся зараз яшчэ. На одну... Вось, земная магія мне не хапіла, спелкрафт пайшоў. Усё. Зараз зямля яшчэ. Вось так. В облака. Усё, і зараз захавацца. Дачакацца толькі облака, і потым, каб не адправляцца сюды жа. Ці патрабуюць ренеймаў, ну, нешта трошки ну, уже пазнаваць трохі. На будучыню, ды і можна, просто што гэта... Трэба шукаць, разбірацца. Может быть, кансоль запускаецца толькі калі ты перазапускаеш гульню. Можа, з уключаным ОБС-ам гульня пачне крашыцца, разумееш? Тыпу, гэта ўсё гучыць лёгка на паперы заўсёды. Мой досвід паказвае мне, што, блин, ніколі нічога не бывае проста. Трэба кожны раз штосьці разбірацца, штосьці дакалупваць, дакручваць. Добра, калі яно проста. Просто што калі яно не проста, гэта ўвогуле губляе весь сэнс. Ты літаральна кінуў інструкцыю ў чат? Дзе? Магчыма, будзе каманда. Вось то праблема твоей канструкцыі, разумееш? Я не ведаю, ці будзе яна там, ці не будзе. Вось яна розніца. Мне патрэбна правяраць. Скуль мне ведаць, ці ёсць она там, ці не. Это ты праверыў? То бок закрыць, перазагрузіць, ну, я зразумеў, так. І на апошнія 20 хвілін гэта самае тое, што мы будзем займацца. Ну, ты напісаў, магчыма, будзе каманда. І вось толькі зараз паведамленне прыйшло. Ну ладно, не-не-не, добра, я пропусціў папярэдняе паведамленне. Я яго просто пропусціў.
Не побачыў. Глядзіць на нас паўчок. Давайте, тэкставы мур, поехали. Мы будем зараз займацца тым, што будзем пераназываць. Я просто ненавіджу налады рабіць на стрыме. Я ненавіджу гэта рабіць, але мы зараз будем рабіць гэта, таму што. Просто таму што. Ідзем у кансоль, ідзем у гэты самы. Што нам патрэбна? Нам патрэбна Grimrock Conf. Grimrock Dat, Grimrock Exe і упс, у нас нават няма такога файла. Разумееш? Няма такога файла ў гульні. Ёсць Grimrock Dat, няма Grimrock Config. Упс, у нас пачынаюцца прыгоды. Я чаму кажу, блин, ніколі не бывае просто. Ну не бывае, блин. Гэта ўсё на паперцы працуе так добра. Я психануў, ну так, ну таму што ўсё, няма, ўсё, Цмок, ідзі шукай іншы гайд. Усё. Там, дзе захаванне, добра, выходзім з гульні зноў. Там, дзе захаванне ідзем. Дзе захаванне? А дзе захаванне? Давай, вось давай далей ужо. Раз мы ўжо ў гэтую хрэнь ідзем. Дзе яна? Дзе яны знаходзяцца? Мои документы, мабыць. Ну, вось мы зараз, вось таму мы супернадзейныя, мы прям ведаем, што мы робім, правильно? Калі гэта ўжо рабілі, то без праблем, просто што праблема ў такіх штук кожны раз, калі мы ідзем на лады рабіць, мы робім іх па паўгадзіны. Просто кожны раз, ні разу яшчэ не было. Там жа проста, там жа хутка. Паўгадзіны, чат. Паўгадзіны гэта 1/4 стрыма. Ну, типу, ладно, не 1/4, бо лушу. Але ўсё ж таки гэта сур'ёзны кавалак. Так, астатнія 20 хвілін гуляем у чорны экран, таму што, блин, патрэбна наладзіць. Людзі жадаюць стрымоў на лад. Ненавіджу гэта рабіць. У меня срака гарыць кожны раз, таму што падае кожны раз мы размаўляем пра тое, што гэта проста, а я зараз шукаю, дзе ў мяне могуць ляжаць гэты самыя файлы Grimrock'а. Шукаем Grimrock. Save files. Так, Reddit. Serpent Drago, так, documents, окей, documents, лезем, documents, almost human, Grimrock, autosave, Grimrock config, добра, пам-пам-пам, едитуємо нотатнику, стрим на лад, любим мы стримы на лад, все любят стримы на лад, так. Консоль шукаем. Консоль. False. Ставим true. Ёсць консоль. Добра. Цудоўна. Як яна запускаецца потым? Угу. Добра. Уключили консоль. Так, добра. Цмок. Консоль уключена. Як яе выклікаць? Я що перебираю? Добра, ідзем у інтэрнэт. Як уключыць консоль? How to open console. Console. Legend of Grimrock. А гэтага інструкцыі няма. Ну, вось, як бы. Так. Консоль key. Гэта было не ўсё. Патрэбна было ў гэтых жа наладах выставіць, на якую кнопку гэта адкрываць. Зараз ставим 220 консолькі, але я не ведаю, што гэта за консолькі, тут чалавек прапануе замяніць на 192, каб было можна знайсці. То бок, па-па-пам, гайд не ўсё нам сказаў, 192 мяняем, іншым гайдзе шукаем. Зараз мы робім, таму што гэта ж хутка, гэта ж там, ну што там памяняць, так? Правильно? Гэта ж усё заўсёды хутка працуе. Не патрэбна нічога рабіць. 5 хвілін на лад пакуль што ўжо ёсць.
Кансоль открывается. Ёсць. Тест. Добра. Ёсць слово кансоль. Добра. А зараз будзе нешта падобнае. Зараз гэта была самая простая частка чат. А зараз будзе супер проста. Типу get party, get персонаж, там будзе вось гэта ўсё. Там каманда, вось гэта ўсё. Будзе простенько. Зараз пойдзем. How to change character name. Legend of Grimrock. Я просто чарговы раз жадаю даказаць сваю кропку гледжання, што ніколі гэта не бывае. Ось паці, чым... Ось, добра. Спрабуем. Спрабуем. Вось я знайшоў каманду ў інтэрнэце. Ага, так. Трэба загрузіцца спачатку. Ось, спрабуем. Я скапаваў каманду з інтэрнэта. Паці, get champion, set name John. Не працуе. Добра, што я павінен? Можа быць, я прапусціў нешта. Я знайшоў пост на іншым форуме, што вось гэтая каманда яна спрацуе, але яна не працуе для мяне. Што мне рабіць? І чел кажа, ты нічога не можаш зрабіць. Табе патрэбна пераствараць гэтую самую. О, давай, Смок, твоя дакладна каманда павінна спрацаваць. Давай. Бяром. Паці, get champion. Я прям капую. Оп. Так, а ў чым розніца? Зараз она спрацавала, гэтая каманда спрацавала. Добра, гэтая каманда спрацавала. У чым розніца была паміж камандамі? Таму што якую я знайшоў, яна не спрацавала. Паці. То бок паці павінна было быць без кропкі. Цудоўна, то бок усяго яшчэ па інтэрнэту ходзіць некалькі каманд. Ты ўжо яе пісаў. Справа ў тым, што ў інтэрнэце таксама ходзяць іншыя назвы. Так. Шик. Усяго-то колькі, ну, прыкладна 10 хвілін мы, карацей, калупаліся з гэтым. Усяго-то 10 хвілін. Цудоўна, хутенька. Гэта прям маланкава, я скажу. Просто магло заняць паўгадзіны, 40 хвілін, гадзіну. Гэта тыпу час, людзі. Гэта час, мне гэтага срака гарэць кожны раз. Вось. У нас было ўжо не раз, калі мы такія, ну зараз мы штосьці наладзім, і мы гадзіну калупаемся. Тыпу, ну навошта? Тэнчык нейкі атрымаўся. Так гэта тэнчык і ёсць. Так. Добра, Цмок, ты у нас чарадзей, давай табе будзеш чарадзеем. Смок. Все, можна скончыць стрым. Ну, у прынцыпе, так. Зараз яшчэ 10 хвілін, зараз мы яшчэ абяром гэтыя самыя і... Так. Калі у вас ёсць пажаданне, у нас яшчэ ёсць два персонажа. Гэта Ваяр і Рога, дзяўчынка, якая кідаецца сюрикенамі і гінжэльчыкамі. Так. Так, Ваяр. Добра, Ваяр будзе Ваяр. Ёсць. Ваяр. Давайте чисто про колдесу. Я сомневаюсь, что он кириллицу одолее. Не, там нават. Усё, нават у кансольцы пытальнічкі знікаюць, божук. Так. Пачуваем. Наступны стрим па гуне будзе так далёка, што ўсё адно давядзецца пачынаць спачатку, каб прыгадаць, як што ў гуне працуе. Я яшчэ ні разу, падаецца, толькі з-за гэтага не пачынаў на новую гульню. Тыпу, по-мойму, ні разу такога не было, каб я... Ну, то бок, калі быў хаця бы стрим па гульні, то стрим заўсёды будзе працягам. Вось, працягам таго, што было ў папярэдні раз. Нават калі гэта было даўно. Мы проста рэальна прям з нуля узгадваем, тыпу, як гуляць у гэта ў працэсе.
Так, а павучков усіх я тут разобрал, так? Цудоўна. Чародзея, Што? Рэйслін Маджэра? Мне гэта нічога не кажа. Ну, добра. Так. Добра, зараз капую. Так, нам патрэбны чарадзей. Оп. Ёсць. Я ж тут быў. А, ну правильно, я ж... Божукна. Хоррор які, а? Адчыніў мапу, паглядзець на мапу і, калі ласка, улыч. О, божукна. Мяне грызуць двух вакол. Блин. Ай, меня забили. А, гэта з Dragonlance. Ну, я Dragonlance не читаў. Не. Не ведаю, навошта я яйкі ўсе разбураю на сваім шляху, але я так буду рабіць далей. Так, тут мяне і забілі. Так, давай что-нибудь. Есть. Я веду, что там яшчэ один бег адзесьці. Я упэўнены. Зараз шукаю, як кіруецца карыстаецца. Ну так, возьми там гульню перакладзі, там дадай шыфты, гэта ўж усё хутка. За 5 хвілін зараз дададзім. Так. Я чую паучка. Тут здесь есть паучок. Это 100%. Пальчаточки. О боже, кто? Давай, помирай. Так. Я что, прям поблизу, так? Давайте отпочинок. Отпочинок, лечимся хутенько. Ну, остатние так. Это и будем робить. Замест того, как гуляться, будем прикладать. Я же это люблю робить на стримах, правильно? Так. Я там был, а я вправо не пошел. Опаньки, ось это паучок. Меня тогда подзатиснуло з двух боков. Блин, отрутило. Ну, затрута покуль что одиное, что мы можем, что у нас есть, это супроть отруток, это по сутности посидеть у нас одиная штука. Так, это у нас голодное, давайте поедим. Может быть, я занадто активно ежей карыстаюсь, потому что мне падаецца, можа гэта дрэнна скончыцца. Это с нами пойдем. Пум-пум.
Мы гэта ж чысцілі, та? А, ну так, мы чысцілі, таму што я помер тут. Вось чаму мы чысцілі. Таму я і памятаю, як мы чысцілі. Давайте зноў адпачынак. Зноў атруты клятыя. Толькі зараз гэта ў чалавека, не ў тэнчык. Тэнчык можа яшчэ нармальна трымацца. Супраці яда, а вось чалавек складаней. У яго запас здароўя дзесьці на 20, на 30 нават адсоткаў менш. Можа проста спадзявацца, што ён пройдзе. Ну, типу, атрута пройдзе сама. Угу. Павучок. Не ідзем туды пакуль. Лісточак. Пачакайце-ка. А, блин! Там літаральна ў лісточку было напісана, мне трэба сачыць за сваёй спінай, а павукі паўсюль. Каб вы разумелі. Чмуреть. Напужали, блин. Ух. Блин. Я настолькі неуважліва зараз шоу по коридорах, што можа мы некалькі секретак яшчэ па дарозе пропусцілі. Блин, давайте адпачываць. А ранее к зиме што? Я быццам без пасылку не разумею. О, куфар. Куфар я люблю. Пры звычайных, акрамя таго, што карысныя кабрэчы складаю, так яшчэ і што-небудзь карыснае ў іх будзе. Во, бомбачка. Адразу адпраўляецца да нашай рогі. А, дарэчы, у яе там уже ёсць такая бомбачка. Так. Ёсць ежа, якую мы закінем нашаму ваяру. Далей скрутак. Шока. Гэта мы ўжо ведаем, гэта скрутак. Мы ўжо самі разабраліся. Так, я амаль дабраўся да формулы. Так, не хапае перамолатых шляпак грыбоў з Witchflower. Добра. І амаль працуе. Не хапае яшчэ аднаго інгрэдыента. Цікава, што ён там. Што ён там круціць? Так, давайте вось сюды нейкія рэчы паскладаем непатрэбныя. Так. Вось гэта. Прыклад. А, ну, хаця, вось, у мяне тут сюды было. Скруткі розныя. Гэта у нас... Блин, не то націснуў. Ёсць. Што у нас далей? Дастаем вось гэта і чытаем уважліва. Паспрабуем зараз формулу. А, у мяне няма такога караня. Witchflower. Ну, добра. Чаму чарадзей не перайменаваны? Змяняў імя, карацей. Вось. Вось зараз пераназваўся, хаця я ўжо націскаў. Тыпу там нават бачна ў кансолі ўжо пацверджаныя каманды. А, ну можа быць з-за таго, што я загружаўся. Так, я ж загружаўся. Можа быць і ваяр, не ваяр. Не, ваяр. А, гэта з Гаррі Поттера заканання. Так. Чат. О, блин. Только хотел сказать, что может уже варто и скончивать, потому что час. Есть. Давай. Дымайся. Ключик. Золотые. Вау. Откуль? Почекайте-ка, я тут был. Скуль тут ключик? Як нахрен так? Это паучок принес?
О, і шчыт яшчэ круглы. Давайте у нас будзе утэнчык больш брані. Тады можна гэта выкідваць, таму што ён нам не патрэбна. Ну рэальна я тут быў, так? Скуль тут столькі павукоў? Можа быць рэальна яно наяўнасці яек неяк дадае ім кропак рэспаўна. Типу, альбо яйкі самі па сабе з'яўляюцца кропкай рэспаўна павукоў, яны там бясконца будуць з'яўляцца час часу. Я нешта не адкрыў яшчэ, не праглядзеў. Не, падаецца, я ўсё праглядзеў. То бок, па ідэі, павукі зараз не павінны з'яўляцца. Мы можам спакойна адпачываць яшчэ. Пакуль тэнчык лечыцца. Калі гульня спадабалася, мне падабаецца Grimrock. Я дабраўся, по-мойму, самае лепшае маё забіраўся я 10 до 5-6 ўзроўню. Але я не ведаю, колькі іх усяго, я думаю, іх даволі шмат. Зараз мы на 3-м узроўні, каб вы разумелі, так? Кожны ўзровень становіцца ўсё складаней і складаней, прям адчуваецца. Там з пэўнага, по-моему, 4-5 ўзроўню кожны наступны, ён прям значна больш складаны, чым папярэдні. Ты нават не жадаеш туды савацца, пакуль ты не даследаваў папярэдні ўзровень да канца, вось прям не ўпэўнены, што там усё пачысціў. Вось. А справа з таго, што часта... Бляха. Справа ў тым, што часта вам ворагі прям прадстаўляюць пагрозу, то вы як бы і ежа не бясконцая, вы не ждаеце бясконца затрымлівацца. Адкуль вы бярэцеся? Адкуль вы... Скуль вас столькі? Павукі. Вы мне гэта самае, у меня сэрца хутка спыніцца з тым, як вы на мяне выскокваеце. Так. Добранька, я лепей дайду да нейкай дзвяры, каб там каля яе захавацца, і мы будзем ужо скончваць. Пакуль гэта сімулятор дезінсектора, ну, тут на кожных узроўнях свае прыкалдэсы, напрыклад, тут да халеры павукоў, а там далей яшчэ свае пачвары будуць. Свае пазлы унікальныя, ну, то бок хапае. Тут такая прям, яна... Скажем так, раней яна была супер... У 12-м годзе яна была супер хардкорнай. Вось. А зараз яна ўжо з таго, што як бы гульні адкаціліся трохі назад у складанасці, то бок яны былі, я скажу, вось 10-12 год, гэта былі набор гулень, якія ўсе простыя. Альбо не збалансавана складаная, то бок калі, напрыклад, той же Call of Duty, я ўжо часта яе прыклад прыводжу, гульня Call of Duty на высокай складанасці, тыя, хто гуляў на самай максімальнай складанасці, это абсурдная гульня. Это абсолютно абсурдная гульня, у якой ваша мэта дабегчы да наступнай дзвяры як мага хутчэй, пофіг на ўсё. Вось. Бессэнсоўна перабіваць ворагаў, таму што ворагі бясконцыя на кожнай хвалі, вам трэба прабівацца кожны раз. Вось. І тады ворагі перастануць спаўніцца, таму што вам патрэбна проста прасоўвацца наперад бясконцы. Там абсурдныя сітуацыі ўзнікаюць, што вы робіце дзіўныя рэчы. Просто скрипты трыгерыце, вы займаецесь тым, што дабегаеце да скриптоў. Вось. Добранька. Я зараз пагляджу, хто ў нас чым займаецца. Заўтра у нас, зараз давайте арганізацыйная прабягуся, заўтра у нас будзе Death Stranding 2, я PlayStation выцягну, ну, як яно у меня стаіць тут, просто што даўно захоп не рабіў, на Death Stranding апошні раз. Падрыхтую вам Death Stranding, заўтра яго гуляем у другую частку. Сюжэт у нас уже пройдзены, там будзем займацца просто дадатковымі актыўнасцямі, трындзець, музычку слухаць, ну, вось такое, типу, нашы Death Strandingскія пасядзелачкі. Пасля гэтага у нас будзе зноў жа марафон працягваецца. Адзінае, што заўтра у нас чацвер, і таму у нас а 12 будзе аўтаматычна абрана топ-1. Вось, калі яна пераможа, ну, якая будзе на топ-1, тая і пераможа. І пры гэтым таксама будзе абрана гульня, якая будзе вылятаць. Зараз у нас гэта не памятаю, што у нас там, але там балы самі пераразмяркуюцца. Няхай яны самастойна, по-моему, Пурбайт з табой размаўлялі, так, твоя гульня. Ну, вось, няхай яна, цывілізацыя першая сама там размяркуецца, для гэтага сістэмы рабілася, няхай робіць, як робіць. Вось, тэсты, можа быць, нешта яшчэ прыдумаю. Сістэмы і весёлага. Можа быць, 2 гульні заўтра выкінем спецыяльна, каб проста далей як бы рушыць, таму што прыбраць бы гульні з гэтага, ну, са старэлыя варта было б. Вось. Альбо іх прасоўваць, альбо іх прыбіраць пакрыхся.
І на наступным тыдні апошняя важная штука, на наступным тыдні у нас перанос гадзіннікаў, таму усе стрымы здвигаюцца на 1 гадзіну бліжэй для Мінска, то бок калі яны пачыналіся 12, то яны зараз пачнуць пачынацца аб 11 і скончвацца прыкладна ў 14:30, вось такі прыкладна у нас расклад будзе. Добраненька, на гэтым я вас пакідаю, я гляджу, хто на чым займаецца, і я нікога, на жаль, не бачу, мне няма каму вас перадаць, а я пайду далей займацца сваімі справамі, трэба працаваць, трэба рыхтаваць вам гульню, трэба глядзець, што ў нас як. На ЛС па-беларуску адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі смог. Так, я зараз чатку вас наганяю. Так, у нас наступны тыдзень стандартны, не, наступны тыдзень таксама па рулетцы. У нас 2 тыдні мінімум будзе па рулетцы, і можа быць нават 3, у залежнасці ад таго, што будзе вылятаць, таму што грошыкі ў мяне таксама не бясконцыя. Вось, калі будзе шмат якіх-небудзь тайтлаў, якія будуць каштаваць шмат мне грошай, то я перадумаю яшчэ. Але пакуль у нас трапляюць тыя гульні, якія ў мяне ёсць, усё спакойна. Добрага вам дня, добрага вам працаваць, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце. На гэтым я скончваю. Добрага вам дня, да пабачэння.